Добрый дзень, добрай раніцы. Сёння ўторак. Сёння гуляем у мод для Hearts of Iron. Зараз крышачку давайте распавяду, што гэта сёння за стрым такі будзе. Hearts of Iron, сама па сабе арыгінальная гульня, гэта гульня ад Paradox Entertainment, стваральнікаў шматлікіх глобальных стратэгій, у тым ліку Crusader Kings, Stellaris, тая ж самая, гэтая самая, я гуляў яе, Victoria і гэтак далей. Цэлыя лінейкі гулін. І канкрэтна Hearts of Iron была зроблена для другой сусветнай вайны і толькі пакрывае гэты перыяд. Бяручы, па-моему, нават да самага пачатку вайны 10 ў 38-37, вось, то бок момант падрыхтоўкі 10 за год да пачатку вайны, і да самага яе канца, там трошкі наперад, на выпадак, калі у вас вайна не развязваецца за 7 гадоў, ну, прыкладна так. Вось, можа нават далей яшчэ заходзіць, я не дапраходзіў ніколі Hearts of Iron 4, вось. Я не вельмі вялікі фанат гэтага самага другой сусветнай, таму, ну, мне перыяд цікавы, але выключна з боку тэхналогій. Ну, не выключна, але ў асноўную з боку тэхналогій. Але Fallout мод на Hearts of Iron 4 поўнасцю перарабляе гульню. Поўнасцю перарабляе гульню. І гэта гульня ўжо зусім не аб гэтым. Гэта гульня аб канфлікце ў сусвеце Fallout. Мы на заходнім узбярэжжы да самага цэнтра Амерыкі абіраем сабе фракцыю, за якую жадаем. Фракцый шмат, вельмі разнастайныя, вельмі розныя, і іх там рэальна да халеры. Мы абіраем тых, хто нам падабаецца, і гуляем за іх, спрабуем, не ведаю, выжыць і падтрымаць кантроль. Нам не абавязкова, як бы, перамагчы ў гэтай вайне, зусім перамагчы. Добра, калі ўвогуле не захопяць вельмі хутка. Вось, абіраем тых, хто нам падабаюцца, гуляем за іх. Гульня, хутчэй за ўсё, мод не будзе збалансаваны ў сэнсе, што, ну, не такі ж збаланса. Другая сусветная таксама была ні халера не збалансаваная, таму і ад гульні чаканні такія, што нас, хутчэй за ўсё, могуць тупа за тэхналогіі, за нашага месцазнаходжання пераехаць проста. Не ведаем. Гульня складаная даволі. Яшчэ праблема ў тым, што Hearts of Iron 4, у прынцыпе, была зроблена, ну, як гэта папярэдняе пакаленне гулян ад Paradox. Вось. І яно папярэдняе пакаленне трошкі больш складанае для разумення. Hearts of Iron 4 даволі складана разумець, калі вы не падрыхтаваныя і не сядзіце, чытаеце вікі, не разбіраецеся гуляць. Я трохі ведаю, як гуляць у Hearts of Iron 4, але я учора запусціў гэты мод і ні халеры не разабраўся. Я думаў, што мне будзе значна прасцей, таму вітаю, Рэган. Таму я запусціў мод. Мы зараз будзе нават праблема абраць бок. Ну, па тыпу, з другой сусветнай было бы проста. Ну, як мінімум, мы ведаем краіны, так, пра іх існаванне і што яны за яны. Мову Frostpunk? Не, перамагла. Гуляем. Я Метаігорыя паспрабаваў, я ўчора па стрымах скакаў, шукаў Метаігорыя, каб яго папярэдзіць, што ў нас стрым раптоўна. Вось, не вельмі ўдала атрымалася, на мой погляд, таму што я на яго даволі доўга прасоўваў, таму я думаю, што мы сёння пагуляем, але я яшчэ зладжу дадатковы стрым, калі Метаігоры дзесьці з'явіцца, ну, напрыклад, на гэтым тыдню. Вось, я нават яму напісаў на твічы, але, ну, адказа не атрымаў. Вось, таму, можа быць, нават дадатковы стрым зладжу, спецыяльна, каб Метаігору крыўдна не было. Вось, і не вельмі ўдала ў гэтым сэнсе, можа, варта ўсё ж такі зрабіць, скажам так, у сістэме ёсць недахоп, але мне падаецца канкрэтна недахоп з папярэджваннем, калі будзе абірацца гульня на аўторак. Вось, таму я думаю, што хутчэй за ўсё трэба браць нейкі момант, напрыклад, у пятніцу, і дакладна ў адзін той жа час заўсёды круціць рулетку альбо не круціць. І калі не атрымалася, то, ну, не круціць проста яе увогуле. Вось, мне падаецца, гэта было бы больш справядлівым. На жаль, я ўсё яшчэ эксперыментую з гэтай фічай, бо у ёй ёсць неабходнасць відавочная, але ў той жа момант і я не ўпэўнены, зараз наш спіс усё падскарачаецца, і зараз ён, наадварот, хутчэй, чым новыя гульні ў гэты спіс дадаюцца альбо галасуюцца. Улічваючы яшчэ мой пераезд па часе, то гэта ўсё ускладняецца. Ну, добра. У мяне ёсць яшчэ навіны. Давайце перад тым, як я пачаў, яшчэ апошняя навіна, і я пайду абіраць сабе фракцыю, за якую буду гуляць. Што новага? Я выклаў на Nexus Mods новую версію перакладу Disco Elysium. Там выпраўлена
шмат радкоў, некаторыя з іх адрэдагаваны поўнасцю, то бок яны поўнасцю просто выпраўлены, каб яны нармальна гучалі. Некаторыя з гэтых радкоў просто, ну, некаторыя радкі былі адрэдагаваны толькі часткова, напрыклад, прыведзены імёны Эўрара да аднаго выгляду, то бок ён паўсюль зараз Эўрара, таму што ён скакаў у рознае. Плюс усе паручнікі замяніліся на лейтэнантаў, вось такія змены. То бок яно там прыкладна 5-6 такіх зменаў, якія поўнасцю ўвесь тэкст праходзяць і выпраўляюць. Там плюс тэхнічныя пэўныя змены, якія нам яшчэ патрэбны былі вось у тэксце. Ну, там вам увогуле вы гэтага нічога не пабачыце, гэта змены для самого моду. Вось, таму віншую нас, ну, ёсць новая версія, і я выкладу яшчэ пост аб гэтым у Твіттары трошкі пазней сёння. Вось. Так што можаце карыстацца, калі вам цікава, аднавіцеся, калі ласка, вам трошкі будзе прыемней, таму што прыемней ўжо чытаць некаторыя рэчы. Можна паручыка змяніць на даражэнькі? Можна, але гэта не зусім будзе адпаведна гульне самой. Мы спрабуем, скажем так, мы не прафесіяналы, але спрабуем зрабіць максімальна дакладна да гульні, максімальна наколькі можам, у сэнсе таго, што нам прыйдзецца некаторыя моманты змяняць і трошкі прыдумваць сваё, таму што там, ну, тады каламбуры не працуюць. Ведаеце, праблема перакладу. Але максімальна бліжэй да сэнсу, і ў арыгінале там паўсюль лейтэнант. Тым больш, што паручнік, ён як бы такі афіцэрскі ранг, які не зусім звычайны для беларусаў. Ну, я не ведаю, у нас, ну, скажем так, мілітарыстычны гэты самы слоўнік, ён не вельмі дапамагае ў гэтым сэнсе, то бок у нас даволі дзіўна з гэтым атрымліваецца. Таму вырашылі проста прывесці да выгляду як у ангельскім. Там лейтэнант, афіцэр, ефрэйтар, добра, ефрэйтар, ён будзе там вось ім, як у гульне. У гульне, калі што, свая сістэма афіцэрская рангаў, і гэта яна не ну, я наколькі мне вядома, яна нідзе ў сусвеце ніколі не выкарыстоўвалася. Яна выключная для Disco Elysium. Парных афіцэраў, там ёсць нават гісторыя з гэтым, як гэта сістэма з'явілася, ужо ў дэталі пераходзіць не буду. Ну, давайте. Пачынаем. У нас сінглплеер. Вядома, я паспрабаваў запусціць запроста фракцыю, якая мне па малюначак спадабаўся. Нагадую, гэта мод, таму месцамі ён выглядае даволі дзіўна. Нам патрэбна, у нас тэрыторыя заходняе ўзбярэжжа Амерыкі, і яно як бы там шмат чаго. Я спрабаваў так. Заходняе ўзбярэжжа. Давайте возьмем заходняе ўзбярэжжа, таму што, па-мойму, падзеі апошніх фалаутаў дзесьці на заходнім ўзбярэжжы. Зараз, каб я не блытаў, каб я вам зараз не нахлусіў, адбываюцца. Вітаю, яскі гаспадар. Загрызлі? Не, яны нас не загрызлі, того што. Так, заходняе ўзбярэжжа бярем. Бяром, можа быць, не, зараз вырашым. Так, Новая Каліфарнійская Рэпубліка, Новы Вегас, Легіон Цезара у нас можа быць. Я так разумею, гэта братства Сталіна, наколькі памятаю, так? Згубленыя халмы, пагоркі. На Might and Magic 9 уходзіць 2500. Дзякую, вялікі РВД. І вітаю. Так, New Reno, карацей. Волт Сіті, Эврика. Я, гэта ж фракцыі літаральна гэтага самага Нью-Вегаса, не? Поўнасцю ўсё. Наколькі памятаю. Вітаю, Рыск. Гэта літаральна, мне, калі нічога мяне не падманвае, гэта літаральна фракцыі поўнасцю ўсё Нью-Вегаса. Давайте яшчэ паглядзім, што. Бо я Нью-Вегас не дапрайшоў. Я не вельмі ведаю гэтых фракцый, я іх не памятаю. Ось. Так. У нас ёсць Мексіка яшчэ. Давайте паглядзім, што у Мексіцы. А ё-маё. Яшчэ складаней неяк. Хто вы такі? Не, давайте поехали отсюда. Не будем у Мексику лезть. Падзеі да Вялікай вайны? Не, разборкі паміж фракцыямі Fallout. Техас я учора глядзеў, я там нічога знаёмага ўвогуле не пабачыў. Юта. Вітаю, Вячеславіч. Прапануюся рашэнне праз дайсы, ці спытацца ў каточкаў. Гэта гульня такая складаная, што нават калі я буду проста рандомна тыркаць, я ўсё не натыркаю.
Я вам показывал Викторию Третью, я рассказывал, показывал Викторию Третью, альбо Crusader Kings, что, у прынцыпе, вам для нового гульца вам прасцей будзе у новае пакаленне гулен Парадокс пагуляць. Дык вось, Hearts of Iron, яна ў сваёй механіцы, якраз такі старыя парадоксы, папярэдняе пакаленне. І гэта кабзда трошки. Ну, гэта трошки кабздец, таму што шмат чаго з того, што вы робіце, гэта трэба ісці ў гульні не тлумачыцца аніяк. Вы павінны, калі вы туторыял пройдзеце, то вы ўсё роўно не зразумееце, можете не зразумець до конца. Вам патрэбна пайсці на вікі і прачытаць на вікі, як што на што ўплывае і як што будаваць, альбо спрабаваць і фейліць і спрабаваць, разумееце, так? У Crusader Kings і Victoria такога няма. Вы як бы можете не ідэальна прайсці, так, і прайграць гульню, але вы як мінімум будете, ну, вы значна больш зразумееце за першае ваше праходжанне, за вас першы фейл, скажем так, чым тут. Тут вы можете 5 і 6 раз перезапускаць і не разумець, што, блин, вы робіце не так. Увогуле, нават канцэптуальна, што вы павінны рабіць так-то. Я не ведаю гэтых усіх фракцый. Мне падаецца, нам прыйдзецца заходняе ўзбярэжжа браць, таму што гэта адзінае, што я там хоць трошкі фракцыі ведаю. Я спадзяваўся пабачыць штосьці яшчэ. Я не памятаю, я гуляў у Fallout'е у яшчэ першы другі Fallout. Я не памятаю тую фракцыю шчыра ўвогуле, не скажу вам, я просто их не памятаю. Гуляў яшчэ у... Не памятаю, было такое дапаўненне, якое, ну, як гуля, у якой было толькі бойкі, там не было РПГ, то бок вы высаджваліся на мапу, ваявалі, збіралі атрад і ішлі на новую мапу. Там не было падарожжа і збіранне паці, гэта не была не зусім РПГшка. Забыўся, як называецца. Так, North Commonwealth, там павінен быць 4-й Fallout. Ну, давай паглядзім. Я гляджу МакАртур, Montana Chapter, Standing Rock, я не бачу, я не прызнаю іх пакуль. Northern Khans, Barons Earne, Marshall Republic, Highland Watch. Усё гэта незнаёмае нешта. Гэта не з 4-й часу. Ну, вось я нешта таксама не пазнаю. Так, калі што, мы будзем гуляць на поўнай мапе, то бок яна ўся будзе нам даступна, просто мы зараз абіраем, яно дапамагае нам абіраць гэтыя самыя, ну, нейкія групоўкі, каб не на самой мапе тыркаць. У ідэале можа было бы цудоўна просто тыкнуць... А я магу вось Other Countries. А што калі я так націсну? Давайте просто паглядзім. О, я магу на мапе паглядзець. О, давайте вось так і абярэм. Гэта ж значна зручней. Я потым тлумачэнне разбярэмся, за каго мы будзем гуляць. Divide, Sky Rivers... Каб я памятаў, як мапа ўвогуле амерыканская, я з ей мала знаёмы. Texan Brotherhood. Добра. Sundogs. Штосьці нешта нічога знаёмага няма. Так, Ши. Хто вы такія? Не памятаю такіх. Рэспубліка Новай Каліфорніі. Ты хто такія? Lost Hills. Гэта літаральна... Гэта павінны быць... Гэтая Brotherhood of Steel. Братства Сталі, я не вельмі люблю гэтую фракцыю яшчэ з першых двух частак. Ну і ўвогуле яны мудакі такія. Яны потым нейкія, як быццам бы героі там 3-4 становяцца. Ну, часткова, як у іх ёсць там нюансы. Але яны мудакі страшныя. У першай другой частцы я не вельмі ім давяраю. Я бы не хацеў за іх гуляць, але мне падаецца, гэта самы правільны спосаб пагуляць у гэта ўсё. Rogue Rangers. Мне падабаецца іх гэтыя самыя, знешні выгляд. Ізаляцыяністы. Рэнджеры-ветэраны. 4-я справа на беразе. Я не ўпэўнены. Дзе, пра што ты? Легіён Цэзара таксама мне не вельмі падабаецца. Я не вельмі знаём з ім па... Ну, ўжо гэтай самай. Нью-Вегас я не прайшоў, але яны мне неяк... Рымская імперія ў постапакаліпсісе неяк занадта. Так, о! Protectron Security Hub. Протектроны, мы за роботаў можам гуляць. Інтэлектуалы, роўна падзеленае супольства, даследаванне роботаў, окей. Вайперс, шакалы, Wall City. Што вы яшчэ тут ёсць? Ну, мне так прыемней абіраць, я хоць магу пабачыць прыкладна, дзе мы будзем, з якога памера пачнём.
Гэта гульні Wasteland. Wasteland, дарэчы, ніколі не кранаў. Ну, я ведаю пра дзве, там, іх две часткі, па-моему, калі не блытаю. Пра іх ведаю, але ніколі не гуляў. Я не ўпэўнены, можа быць, яно вельмі цікавае, можа не. О, ёсць яшчэ... Вашынгтонскае братэрства. Ну, там зусім нейкія брутальныя хлопцы. Дзе нашы рейнджеры? Мне рейнджеры візуальна спадабаліся. Давайте, вось. Rogue Rangers. Вось з імі, давайте за іх. Хто ў іх? Так. Ruler people. Ну, карацей, ты, хто кіруюць працы, і людзі, я не ведаю, хто такія. Две партыі ўсяго ёсць. Ну, давайте за іх, давайте. Яны неяк. Сцэнар можна змяніць? Гэта не вельмі змяняе. Ужо 3. Не халера сабе. Я такі, вау, выходзіць... Там была такая, прыкладна, з Wasteland, для мяне, прыкладна, так гісторыя выглядае, яна зусім вельмі кароткая. Я такі, Wasteland другі выходзіць, а калі быў першы Wasteland? Такі, невядома калі, там, мяне ўвогуле нават не уяўляў, што такая гульня ёсць. Такі, перараджэнне першага Wasteland'а, супер крутой гульні, там, нейкай старой. Я такі, окей, добра, другая частка. Другая частка выходзіць, ну, як бы, станоўчыя водгукі, як бы, а нічога надзвычайнага, але вельмі добрая гульня. Добра, і як бы ок, і атрымліваецца ось трэця яшчэ выходзіць, я такі, серія, якая праходзіць міма мяне. У Fallout New Vegas рейнджеры аб'ядналіся з НКР, Новай Каліфарнійскай рэпублікай, так? Паглядзім. Я не ведаю, я не ўпэўнены, у чым філасофія, я за малюнка абраў іх. Я не дайшоў у Нью-Вегасе да вось гэтых рейнджераў, так што возьмем іх. Так. Сярэдняя складанасць, Iron Mode. Добра. Ствараем. Паехалі. Зараз буду яшчэ ўзгадваць, як гуляць у Hearts of Iron. Я кажу, я учора запусціў спецыяльна, каб усё праверыць, ці ўсё працуе. Я паглядзеў на гэтую гульню, і я зразумеў, што будзем разбірацца ўвесь стрым нахрен. Можа і добра, што Метаігоры гэтага не пабачыць. Вось, можа яму лепей паглядзець там другі стрым на гэтую гульню, я можа спецыяльна для яго зладжу. Вось, каб ён нічога не прапусціў, бо неяк неўдала атрымалася лідара і перамог учора. Вось. Таму што гульня складаная, рэальна складаная. Яна, ну, як бы разабрацца можна. Я для тых, хто асабіста разабраўся ўжо ў механіках, там, ну, па тыпу, а што складанага? Там пабудаваў, вось табе вырабляецца больш рэсурсаў, ты галоўнае, ты займаешся ў гэтай гульне, ну, як увогуле, як бы сучасная вайна, гэта пра лагістыку. Пра тое, ці можаце вы дастаткова рэсурсаў паставіць на фронт. І вось гульня прыкладна пра гэта, ну, Hearts of Iron, як мінімум. Вось, то бок трошкі такое. У Вікторыі 3 мы гуляем там рэальна арміі, нешта перасоўваем, нешта плануем. Тут выставляем фронт, выставляем лагістыку, плануем фронт, каб мы пастаўлялі дастаткова рэсурсаў на фронт, і вось так вайна адбываецца. Вось, гэта, на жаль, не будзе. Эканомікі мы амаль не кантралюем. У Hearts of Iron мінімальная кантроль над эканомікай. Хутчэй палітычнае і такое станаўленне і указы розныя там падзеі адбываюцца, але гэта вельмі... Я вельмі жадаю пабачыць Hearts of Iron 5. Тады, можа быць, мне будзе цікава. Ну, мне вось, літаральна, мне падаецца, будзе крутая гульня. Проста чмурэнная. Вось, на жаль, пакуль Парадокс нешта не кажа нічога пра 5 Hearts of Iron, але ўжо 4 састарэў, а яны пакрыху перарабляюць усе свае старыя гульні. Вось, раней ці пазней да Hearts of Iron дабяруцца. Можа, ўжо і робяць, проста што не вельмі атрымліваецца, яны вырашылі падзабіць. Так, шмат тлумачэнняў, я не пацягну гэтага ўсяго. Спрабуем натыркаць. А дзе радыё? Чаму яно такое ціхае? Я спецыяльна абраў адну з радыё з гулян. Спадзяюся... блін. Я ж стрымлю. Глядзіце, якая справа. Можа быць праблема з гэтым стрымом з-за гэтых самых, з-за музыкі. Вось. Можа быць і добра, што яна ціха. Зараз я пагляджу, як яна. Так, яна даволі ціха. Давайте пакінем яе ціхай. Яна там на фоне трошки будзе. Я буду яе перабіваць, і гэта нарм. Давайте на гэтым пакінем, бо, блін, можа мне настукаць. З такімі кампазіцыямі, якія гралі у Fallout 3, 4, за гэта могуць настукаць па руках не толькі гэтыя
Не толькі Twitch увогуле агрэсіўна з гэтым, але нават і YouTube. Таму ніхто не пачуў гэты стрым. Спадзяюся, што мне не кінуць страйкаў, таму што гэта вось тут рэальна ёсць верагоднасць. Гэта мод усё ж такі, а тут напрямую проста выкарыстоўныя радыёстанцыі з іншых гулян, таму даволі такое. Вось наша невялічкая тэрыторыя. У нас усяго тут колькі 4 атрады. Тэхналогіі вельмі весела выглядаюць. Зараз я вам пакажу. Мы на паўзе зараз стаім. Даследаванне. Так, тэхналогію, якую патрэбна даследаваць. У нас дрэва тэхналогій, як вы бачыце, цікавае, даволі развітое, і яно ідзе па эпохах. То бок, яно па краху развіваецца, і, у Hearts of Iron ёсць даволі цікавая механіка, што тэхналогію, якую, нагадваю, Hearts of Iron як бы зроблена для другой сусветнай. Калі вы спрабуеце даследаваць тэхналогію, якая не адпавядае вашаму году падзей, то вам будзе штрафы на яе. Вам як бы складаней яе даследаваць. Але калі яна трошкі спазняецца, то бок вы яе яшчэ не развівалі, то вы наадварот бонусы атрымліваеце. Таму атрымліваецца вам як бы карысна, вы можете браць і дабіваць, даганяць тэхналогіямі тое, што трошкі састарэла для вас. Вось, пры гэтым вы можете даганяць, калі вы спрабуеце супертэхналогію нейкую развіць, там вось наперадзе просто нешта новенькае, то вам будзе гэта складана. Вось. Так, у нас тэхналогію. Зялёненькім адзначана тое, што ўжо адчынена, і гэта літаральна мы тут смеццем ваюем, у нас літаральна не халеры. Вось, што нармальна. На позніх этапах будзе паскладаней, але зноў жа гэта больш прасунутае смецце. Так. Галіны тэхналогій. Глядзіце, адна галіна тэхналогій, так? Гэта вось мы яе праглядзелі. Другая галіна тэхналогій. Гэта падтрымкі і тое, што будзе дапамагаць. О, ёсць гэтыя самыя сабакі. Трэніраваная сабака. Кіберсабака. Окей, добра. Транспарт. Мотоциклы. У нас зараз ёсць толькі ровары. Карета нейкая, збор для каравана, тачка просто накіданая. Добра. Розныя машыны, але да іх вельмі далёка. Роботы. Скрэп-боты, пратэктроны і гэтак далей. Карацей, вельмі таксама далёка да гэтага ўсяго. Дактрына зямлі. Гэта што бы гэта не было. Я памятаю, у Hearts of Iron, па-моему, патрэбна было абраць адну. То бок мы павінны былі абраць сабе толькі адну галіну, якую мы будзем развіваць далей. Пакінем як ёсць. Паветраныя тэхналогіі. Глайдер, то бок літаральна мы з той, што на сметніцы знайшлі, крылы нейкія начапілі, і вось наш лятаючая як бы тэхніка. Але ўсё можа скончвацца літаральна лётаючымі крэпасцямі, там цепелінамі гіганцкімі і ўвогуле унікальнымі транспартамі, там верталётамі, якія былі як же ж яна, у Fallout'ах, карацей. Так, водная. У нас каноэ ёсць. Цудоўна, у нас ёсць каноэ. Я віншую нас. Просто ачмурэць. Не будзем каноэ рабіць, мы там на зямлі і, ў прынцыпе, летаючая сабака. Гэта супер тэхналогія, гэта. Развіццё ў індустрыі таксама. Каб вы разумелі, гэтыя дрэвы тэхналогіі больш, чым Hearts of Iron 4. То бок яно яшчэ, гэта гульня яшчэ складаней, чым Hearts of Iron 4, на мой погляд. Ось, трэба разабраць, у яе прыйдзецца. Я думаю, што мне ведаў Hearts of Iron, такіх базавых ведаў, хопіць, каб разабрацца ў гэтай гульне. Не, па выглядзе не галеры. Інжынерынг. Добра. Што гэта ў нас? Закон Ома. Мы не ведаем. Мы ў электроніцы, адсталыя трошкі. Так. Reward Technologies. Ага, нейкія асабістыя дадатковыя. Ну добра, давайте пакуль пропустим. І што гэта? Узроўні тэхналогіі. Адчынена. Можна па тыпу тэхналогію далей. Тэхналогія недаступна. Мы па тыпу нашая групоўка ў прынцыпе некаторыя тэхналогіі не можа адолець. Окей, ладно. Пакуль пропушчу, не буду разбірацца. Это таго не варта. Давайте тады прыглядзім сабе тэхналогіі, якія развіваць. Давайте індустрыю паглядзім. Нам індустрыя спатрэбіцца. Выраб інструментаў. Давайте эфектыўнасць. Пачнем яе. Раз тэхналогія. У нас ёсць яшчэ 3 слоты, у якія мы можам піхнуць. І тут у нас мора няма. Тут як бы шмат у каго мора няма. Разумееш? Як бы не той, каб шмат у каго ёсць.
Так, у нас воды хоть якая, выход до воды есть? Не. У нас есть дирка нейкая. У нас есть великая дирка. Космичная просто, и больше не холеры. Это что? Гэта вось што за лінія, я так вось не зусім зразумець магу. Гэта яе па тыпу мы не можам перасекчы яе? Ну, яны як абмежаваная тэрыторыя? Альбо як гэта працуе? Ну ладно. Так, это добра. Працягваем тэхналогіі абіраць. Панабіраем зараз сабе. Планаванне індустрыі не. Давайте палепшым нашыя войскі. Што гэта? Краудгір. Энфорсераў мы можам тады рабіць, хто б яны не былі. Яны іх тэхналогіі, у прынцыпе, не вельмі далёка ідуць. Базавая... мы 4 гады... праз 4 гады толькі гэта тэхналогія будзе актуальная, таму гэта... Так мы прасунутыя па мясцовым мерках. У нас ёсць вось гэты рэвальвер, і гэта супер крута. Гэта яшчэ на 2 гады раней, чым патрэбна ў нас ёсць. Капаем мора. Ну, тады трэба рыдлёўкі даследаваць. Можна даследаваць рыдлёўкі, калі ласка? Мне падаецца... Так, набор падтрымкі. Замест рыдлёвак давайте дынаміт будем даследаваць, таму што мы можам тады выбухамі зрабіць сабе мора. Варыянт? Варыянт. Даследуем. Сабакам? Давай тады сабакам яшчэ. Пагаджаюся. Роботаў. Нахрен роботаў. Транспорт. Што ў нас ёсць яшчэ? Блін, тут тэхналогіі яшчэ. Мы вельмі прасунутая фракцыя, я так разумею. Базовая броня вось гэтая сілавая. Мы нават можам сабе такую пачаць даследаваць. Давайте пачнем у яе лезці. Вось. Land Doctrine. У нас некаторыя тэхналогіі, наадварот, запаволеныя. Дактрыны, зямельныя дактрыны. Можна насыпаць горы. Мы бяром, выбухамі робім дзюру ў зямлі, і ўсё, што вылеціць наверх, гэта будзе гара. Цудоўны план, мне падаецца. Рашэнне. Я жадаю пабачыць яшчэ вельмі важнае дрэва. Дыпламатыя не тое, гандаль не тое, будаўніцтва не тое, прадакшн не тое, рэкруты, лагістыка, афіцеры. А дзе была? Вось тут можа быць, не? Я шукаю одну пэўную рэч, я не памятаю, як яна называецца. Там было такое дрэва з указамі. Ну, як не указамі. Вось гэта падае, не? Блин, там такое дрэва было. Каб я памятаў, як яно называецца. Я не бачу. Асабістасці нашай фракцыі. Так. Максімальна акапацца мы даволі дрэнна акопваемся. Так. Спецыяльныя сілы прасцей больш набраць можам. Не ведаю гэтых, што пункт лоу-кіпер, што гэта такое будзе. Что такое коринг? Что такое коринг увогуле? Ну ладно. І атакі лоу-кіпераў. Асабістасці яшчэ. Hardship and uncertainty. Ага. Эфектыўнасць вырабаў, дактрыны, вось гэты зямельныя запаволены, арганізацыя дывізіёнаў, ну то бок збор арміі, так разумею, будзем. На флаг націскаеш справа ад аватара. Так, сцяг. Я як бы націскаю, вось аватар мой, і там я пра дрэва... Вось, нацыянальны фокус, усё, там national focus. Усё, вось я не ведаў, што... Яно мне больш відавочна ў інтэрфейсе 4. Карацей, вось гэтая штука. Якое цікавае. Ні халеры тут дрэва. Зноў жа, гэта складаней, чым у Hearts of Iron. Ну, як мінімум, нам пашчасціла, што ў нас толькі адное дрэва. Давайте нацыянальны фокус. Як працуюць нацыянальныя фокусы ў Hearts of Iron? Вы бярэце, і у вас, напрыклад, у краіне, ну, гістарычная падзея, звычайна гэта гістарычныя падзеі і рашэнні. Вось, пры гэтым некаторыя з іх маюць адзнаку па тыпу альтэрнатыўная гісторыя, то бок вы можаце зрабіць, ну, як мінімум у Hearts of Iron, вы можаце зрабіць з нацыяй, якая была, напрыклад, камуністычнай, паспрабаваць зрабіць там альбо нейтральнай, зрабіць альбо камуністаў, альбо фашыстаў, калі яны сапраўды былі нейтральнымі, так? Вы можаце такое рабіць, напрыклад, пры жаданні. То бок вы можете ісці па там літаральна азначана. Вось гэта гістарычнае, вось так яно было. Вось такія рашэнні прымалі ў гэтай краіне, але вы можете паспрабаваць у нешта іншае пабудаваць вашу краіну, і гэта як бы у альтэрнатыўную гісторыю гэтай краіны вы сходзіце. Што калі бы было так?
Вось. І гэтых галін даволі шмат. Яны часта, ну, у вас звычайна выбар паміж там нават у якое дрэва пайсці 4-5, ну, там 3-4 як мінімум. І вы абіраеце сабе ваш фокус нацыянальны, куды вы пойдзеце. У нашым выпадку, фокусы, якія бясконца будуць, можна працягваць іх выкарыстоўваць бясконца, але ёсць... Так, нам не пашанцавала. Нічога не патрэбна. Адмовіцца нацыянальны фокус. Мы атрымаем івент сабе адмаўлення ад пагаднення аб аб'яднанні. То бок, я разумею, гэта якраз такі пра іх канфлікт з Каліфорніяй, ну, новай Каліфарнійскай рэпублікай. Гэта якраз такі пра іх будзе. Ну, і атрымліваецца мы якраз такі адмаўлення гэтае. Ну, поехали, давайте сюжетно гэта будзе развіваць нашу фракцыю пакрыху. Да мора пойдзем. Неблага. Так, яно будзе развівацца гэтая халера. Ці будзе у нас... Мы не ў стане вайны, наколькі я разумею, так? У нас же няма ворагаў. Дыпламатыя. Што у нас па дыпламатыі? У прынцыпе, ўсё добра па дыпламатыі. Літаральна у нас ні ворагаў, ні саюзнікаў, нічога. Ну, я так разумею, мы яшчэ гульню, калі што не запусцілі, у нас час не ідзе. Нагадую, 2275 год. Я там нормально, дарэчы, перасунуў свой спіс лідараў. Так, спіс лідараў нормально бачна. Ну, у сэнсе, што ён не перашкаджае нічаму ў інтэрфейсе. Мне падаецца, правы бок амаль у гульне не выкарыстоўваецца. У асноўным левы і верхні, вось тут усе падзеі адбываюцца. Так, афіцэры... О, блин, я не памятаю уже там, як армія збіраць гэта ўсё. Это трэба ўзгадаць. Так, інфармацыя па юніту няма. Давайте пакуль мы яшчэ зноў жа не пачалі, паспрабуем... Сабакі будуць яшчэ. Усё ў парадку, яны там даследуюцца ў нас сабакі. Толькі там першыя сабакі у нас мутанты, я спадзяюся, ты не супраць. Хоць якія зато. Што гэта ўсё? Ё-моё, а чаму так шмат? Крышачкі. Блин, тут дакладна, у нас же крышкі ад гэтых самых, ад Нюка-колы у нас ресурс. Палітычная моц 0, будзе пакрыху расці. Стабільнасць 31, то бок у нас не вельмі... Базавае значэнне 35. І, ну, карцей такое сабе. Падтрымка вайны 40%. 850 людзей мэнпауэр, гэта не шмат, але я не ведаю, ці шмат гэта па мерках гэтага самага Fallout. Для Fallout гэта можа быць нармальна. Ім яшчэ мора капаць. Так. Ну, мутанты падыдуць лепей. Фабрыкі ўсяго 3. Фабрыкі патрэбны для вырабу розных рэчаў. Напрыклад, зараз 2 фабрыкі робяць гэтыя самыя базавыя як яно броню, хацеў сказаць, базавую зброю. Вось. Яно нам не вельмі патрэбна. Так, а давайте яшчэ дзесьці было, наколькі памятаю, інфармацыя об нашых войсках. Дывізіоны, дызайнер дывізіонаў. Узгадываю, як гуляць. Літаральна узгадываю. У нас ёсць элітныя рэнджеры, нейкія. Добра, цудоўна. А чым вы ўзброеныя? Big Iron і супрацьтанкавыя вінтоўкі. Плюс яшчэ наборы скаутаў. Давайте, у іх хапае ўсяго. Гэта цудоўна. Дзесьці можна было даволі зручна гэта рабіць адразу для ўсіх. Сабак яшчэ не прыдумалі. Новыя тэхналогіі, мы радуемся. Мы каты. Што гэта? Ну гэта ўсё херня. Так, рэнджеры. Астатнія у нас усе ўзброеныя. Гэта рэнджеры, пры гэтым ёсць проста рэнджеры і Wasteland. Rogue Rangers. Блин, можна інфармацыю проста па ўсёй арміі неяк? Было бы. Мы будем разбірацца літаральна ўвесь стрым у гульне. Гэта нармальна, не бянтэжцеся. Так. Лагістыка. Базавая для каравана. Давайте тады ў індустрыю адправім. У нас усяго 3 фабрыкі. Нам патрэбна фабрыкі будаваць тады. Ну, давайте будаўніцтвам фабрык займемся. Так. Правінцыяльныя будынкі. Дарогі мы будаваць не ўмеем. Окей, дамовіліся. Порт, бункеры.
Давайте фабрики. Civilian, что вы робите? Energy Cell Capacity, што гэта ўвогуле? А, вось яны запасы іх. А што яны робяць? Так, генеруюцца для вашай краіны ўсёй энергіі, якую вы не выкарыстоўваеце. А, для асабістых тэхналогій патрэбна. Лагістыкі хапае. Ну, блин. Фабрика. Я не... А, ну тады атрымліваецца, вось, военную просто. Ставім яшчэ будынак. У нас не той, каб шмат месца. Давайте вось сюды. Няхай будуецца. Яно будзе павольна будавацца. Нам тостары патрэбны. Ну, consumer goods. Тостары не хапае для того, каб фабрыку пабудаваць. Для таго, каб іх тады зрабіць, нам патрэбна згандляваць гэтыя тавары, я так разумею, не? А я іх не бачу. А дзе consumer goods тады я здабуду? Альбо гэта просто рэсурс, які ёсць, і ён альбо ёсць, альбо яго няма. Грамадскія фабрыкі будуюць. У цябе одна такая, але яна ўходзіць на грамадскае спажыванне. Трэба фокусамі новыя рабіць. Ага. Зразумеў. Так, тады што мне рабіць? Мой наступны крок тады гэта просто літаральна фокусамі, нацыянальнымі фокусамі гэта ўсё выцягнуць. А там ёсць дзесьці, потому што мне падаецца няма такога. Трэніроўка дывізіонаў, будаўніцтва, аўтаномія суб'ектаў. Не, гэта ўсё не тое. Тут няма. Тут у нас новыя эвенты. 100% будзе. Ну, у Hearts of Iron я памятаю, што у Hearts of Iron звычайна было якраз такі праз нацыянальны фокус. Ты ў асноўным як бы і будуеш гэтыя фабрыкі. Ты калі жадаеш самастойна нешта пабудаваць, то гэта херня ідэя, шчыра. Ну, такое сабе. Вось. Яшчэ 2 слота для будынкаў. Гэта не тое. Яшчэ 2 слота для будынка. Building slots. Во, воркшопы. 2 воркшопы, вось яно ёсць. Тэрміналы. І ваенныя, вось яны ёсць. Тады можна, у прынцыпе, адмяняць, я так разумею. Ну, сэнс. Яно ж не пабудуецца там, ні халеры. Давайте адмяняем тады яго. Альбо не, пачакайце-ка. Тут адзін усё яшчэ патрабуецца. Добра, я выстаўлю. Паглядзім, што будзе адбывацца. Прагрэса не бачу, ну ладно. Няхай. Я зняў з паўзы, яно там няхай будзе. На потым, это на Новы год, карацей, не кранаем. Добра, у нас ёсць яшчэ, у нас атрымліваецца, ёсць усяго 3 фабрыкі. Усе ваенныя фабрыкі будуюць нам транспарт. Ой, транспарт, божух, на чаму я про транспарт кажу? Пра зброю яны робяць. Мы можам тэарэтычна пачаць рабіць яшчэ што-небудзь. Нам усяго гэтага хапае. Ну, караваны гэтыя можна было бы, можа быць. Трэба дывізіі пад генерала прызначыць. Давай. Наколькі памятаю, робіцца вось так. Абіраем тое, што нам патрэбна. Мы пакуль не ў вайне, таму без розніцы. Назначаем камандара, абіраем сабе. І хто вы мне тут? А ё-маё. Demand Tribute, так. Рэйдеры, якія пасяліліся якраз за нашымі мяжамі, направілі нам простае паведамленне. Заплаціце альбо памрыце. Нахрен. Так, у вампіраў з'явіцца магчымасць зрабіць рэйд на нас. Окей. Нагадываю зараз паведамленне ў чаце, мне яшчэ нагадала. Учора выклаў на Nexus Mods аднаўлённы пераклад. Увесь пераклад, ну, усе аднаўленні заключаюцца у аднаўленні радкоў. То бок там, трэба было бы, я забыўся напісаць туды пачноты, я напішу яшчэ сёння. Вось. У асноўным аднавіліся радкі.
заменены былі імёны стандартызаваны імёны некаторых персонажаў, напрыклад Эўрара і не магу сказаць каго яшчэ. Усе паручнікі заменены на лейтенантаў. Гэта вось два самых такіх вялікіх, што мне прыходзіць у галаву. Мор, які на польскім быў паўсюль, гэта РГМ атрымліваецца, РСМ у ангельскай. Ён паўсюль стандартызаваны. Зараз РГМ называецца. У выніку некаторыя назвы сталі больш зразумелыя, не такая блытаніна у гульне будзе, у асабісці з такімі ключавымі рэчамі. Вось, і такога шмат, там шмат такіх зменаў, але яны кропкавыя пакуль, ну, то бок яны наскрозь усю гульню фігачаць. Вось, павінна трошкі палепшыць стан перакладу. Наступнае будзем далей, дыялогі пакуль яшчэ распакоўваю, пакуль не дабраўся. Ну, з імі ёсць пытанні, мне не падабаецца, як яны распакаваліся. Я так разумею, яны змогуць рэйдамі тваю тэрыторыю адабраць, стань на мяжу з імі. Так, зараз, мы не пагаджаемся. Я на паўзе. Трэба абраць сабе генерала. У нас ёсць 4-го ўзроўня, вось нейкія. Атака, абарона. Мы бы зацікаўлены былі бы у гэтым самым. Давайте вось гэтага возьмем. У яго напад, вядома, самае моцнае. А можна нешта такое для абароны? Вось, абараняючы генерал ёсць Марк Андерсон. Давайте, можа, гэтага Марка Андерсона возьмем. Нам зараз абарона патрэбна, будзем ад абароны гуляць. Назначаны рэйдеры, вампіры, наколькі памятаю. Вось яны вампіры. Як вызначыць... Неяк патрэбна... Ой, ну, я зараз рэгіёнам указаў. Неяк можна было фронт выставіць. Так. Fallback line, area defense. Не тое. По-моему, была просто фронтовая лінія, не? Зараз, каб я памятаў. Давайте просто на мяжу вось так ім. Оп, выставіў. І яны павінны будуць самі размеркавацца. Але я правильно зараз усё раблю, я зараз спрабую згадаць. Я зрабіў сабе мяжу, я зрабіў сабе фронтавую лінію, на якую гэтая армія, ну, сама выставіцца. Яны павінны будуць яе абараняць, гэтую тэрыторыю, калі на нас нападуць. Але зараз наша ўся армія накіравалася літаральна ў адну кропку. Ім патрэбіцца час, каб туды прыехаць. Я зараз спецыяльна гуляю на павольнай хуткасці, бо калі нешта адбудзецца, я яшчэ не ўсё буду паспяваць. Тут можна 5 узроўняў хуткасці ёсць. Так. Пры гэтым яшчэ войскі, калі прыходзяць на тэрыторыю, яны будуць займаць абарону. Ну, скажем так, калі яны прыйшлі на фронтавую лінію, яны будуць акапвацца. І як бы умацавацца там могуць. Вось, гэта вельмі зручна. Так, ніякіх дывізіёна не трэніруюцца. Але магу я сабе дазволіць яшчэ дывізіёны? Не вельмі мне падаецца. Давайте паспрабуем яшчэ элітных рэйнджераў. Я тыркну іх. Так. Я магу паглядзець іх? Так, вы у нас. Вось такі дывізіён у нас у 4 атрады. Блин, мне падаецца патрэбна тлумачыць, таму што для тых, хто не гуляў, гэта ўсё поўная жэсць, і яна для мяне трошкі жорсткая, так? Але глобальна, давайте такое. Кожная армія ствараецца і мае ў сябе розныя атрады. Ну, там, дывізіёны, не ведаю, як яны там называюцца. Вось, дывізіі. І ў гэтых дывізіях можа быць... каб я зараз... Я ж яшчэ не ваенны і ўвогуле магу блытацца паміж рангамі там і што дзе. Дык вось, унутры іх можна яшчэ будаваць вось такое... як бы пастраенне, як яны, што яны будуць мець, што ў іх будзе ў падтрымцы, якія рэсурсы ім дазволены і так, розны раштунак, якія рабіць звычайна. Добра, проста колькасцю. Тады вось гэтыя рэйнджеры давайте. Пагляджу, 6 атрадаў атрымліваецца тут, першы радок, другі радок і ўсё, і хопіць, так? Нічога асабістага няма, толькі гэты самы стрэльбы супраць танкавыя. Давайте іх і возьмем. Вельмі простенькія. Давайте іх пабудуем. Я павінен просто націснуць на іх, не? А чаму... Не тое. Я не памятаю, як іх будаваць. Так, узгадаць, як тыркнуць іх. Я не раблю зброю супраць танкаў. Я размяркую, я буду яе рабіць. Блин, ну і відавочна, я дурны.
Так, не выставлено, куды яны будуць збірацца. Давайте яны будуць збірацца тут. Няхай будуюцца. Бясконца не. Давайте 2 пабудуем пакуль. Не будем спяшацца. Мне падаецца, 2 гэта ўжо шмат. Нават. Мне падаецца, арміі тут па крыху збіраюцца. Мы тут на нас нападуць з усіх бакоў. Разарвуць. Так. Гэта і будуць там рабіцца 2, пакуль няхай робяцца. Мы пойдзем у нашыя вырабы. Толькі одну фабрыку поставим на базовую зброю. Што у нас у базовую зброю ўваходзіць? Окей. Нават не бачу. А, вось, Big Iron. Так пачакайце-ка, мне Big Iron же патрэбны, так? Для маёй арміі. Ладно, не будем пакуль. Іх пашмат тут патрэбіцца. А стрэльбаў... Стрэльбы мне ж так сам патрэбны, правильно? І стрэльбы мне патрэбны. Ну, добра, давайте вось так будзе. Это яны і робіцца. А, ну добра. А, я ўзгадаў. Я выбачаюся. Я магу памыляцца, але у Hearts of Iron я даўно гуляў, і калісьці, па-мойму, там было такое, што мела сэнс, вы маглі рабіць як бы зброю папярэдняга тыпу. І ў выніку вы маглі, не гледзячы на то, што тэхналогія на новую ёсць, але вы як бы застаецеся на старых тэхналогіях усё яшчэ. Па-мойму, такое нешта было вельмі даўно. Вельмі даўно. Вось, таму што я калі не так даўно пагуляў у Hearts of Iron, я вельмі здзівіўся, што у мяне не мільён гэтых тэхналогій. Ну, па тыпу, вы кожны раз, калі новую адчыняеце, у вас як бы старыя ўсё яшчэ захоўваліся, і вы паміж імі скакалі, там бясконца яны былі літаральна ў інтэрфейсе. А зараз яны неяк аўтаматычна замяняюцца, вам не патрэбна дадатковых дзеянняў нейкіх рабіць. Ну, моцных нейкіх. Вам патрэбна дзеянні зрабіць, каб не перайсці на новую тэхналогію, па-мойму. Зараз я магу памыляцца. Так, яны там зараз акопваюцца. Пакрыху бонус атрымлівае за гэта. Так. Новы апдейт у них на крышачкі у гэтай самай, у гэтым модзе. Я не ведаю. Ці патрэбна? Я ўжо... Давайте просто пагадзімся, нам дадуць крышачкі, не? Так, ты сам выбираешь, чым навей, тым даўжэй рабіць. Ага. Окей. Мне просто падаецца, я калі пагуляў, я такі новую тэхналогію атрымаў, не патрэбна ніякіх дзеянняў, усе новыя вырабы будуць спрабаваць на новую тэхналогію перайсці, калі я жадаю, там трэба дзесьці натыркаць яшчэ. Так. Новый апдейт. Бла-бла-бла. Нейкія шляхі для крышачак, дзе іх больш зарабляць. А ё-маё. Вельмі рэкамендуецца. Я не вельмі жадаю разбірацца яшчэ дадаткова. Давайте буду рабіць выгляд, што я ведаю, і просто пакіну гэта неправільна, буду гуляць з гэтымі крышачкамі і галера з ім. Вось, таму што я не збіраюся яшчэ і туторыялы, гэта гульня вельмі, ну, не складаная, а комплексная. Вось гэта было бы правільна, то бок у вас шмат чаго можна рабіць. І гэта трошкі зараз будзе збіваць, вось у нас крышачкі ёсць. Ага. Мы выплачваем грошы нашай арміі, зразумеў. Фокус скончаны. Так. Адмаўленне ад гэтага самага Unification, дагаворы аб аб'яднанні. Давайте я зараз хутенька прачытаю вам асноўную сэнс гэтага. Так. Можа быць, давайте на ангельскай у голас, каб вы не сидзелі без нічога. 2071 was the year that the NCR, гэта Каліфарнійская рэпубліка, and Desert Rangers unified into a single organization bent on protecting the best interest of the people of the wasteland. At least some would say. For Abigail Lee, that was something she could never abide by. To her, the idea that the Desert Rangers would surrender their sovereignty, that they would turn a blind eye to any innocent just based on their nationality, was repulsive. Over time, she began to become emboldened by her views as she watched as innocent dies in the Brotherhood raids deep into Ancien territory. Her raiders continued probing into the frontiers of the Ancien territory
as cities like Shady Sands and New Reno turned a blind eye to the evils of the world. Taking on the mantle of the Rogue Rangers, the Rangers that defied the Unification Treaty and sought to stand by her ideals no matter what, Abigail gathered a small group of fellow Rangers and traveled to the wasteland of Esmeralda, hoping to make a difference in a way that she couldn't under the banner of corrupt government. Я так разумею, падзеі атрымліваюцца зараз маё толькі па гэтаму я раблю выснову. Падзеі адбываюцца пасля Нью-Векаса, і вось гэтая Эбігейл... Карацей, ну, што ў гэтым паведамленні расказваецца. У 71 годзе, 2271, нейкая Эбігейл Лі, зноў жа я не ведаю, я не знаёмы з ёй, вось, яна вырашыла, што, ну, трэба рэйнджерам ад калоцца да Вегаса наадварот. Ага, окей, ладно. Тады атрымліваецца Эбігейл Лі вырашыла, што ну рэйнджерам патрэбна існаваць асабіста ад NCR, таму што ну літаральна не пагаджалася з ідэямі NCR, то бок новая каліфарнійская альбо якая там рэпубліка каліфарнійская мне не бачна, так? Каліфарнійская, так. Новая Каліфарнійская рэпубліка, яна не была згодна, і таму яны рэйнджеры аддзяліліся ад іх і перасунуліся у гэтыя самыя на сваёй тэрыторыі, потому што вырашылі, што такім чынам яны змогуць рабіць хоць штосьці карыснае. Астатнія гарады таксама не вельмі як бы штосьці рабілі, яны пайшлі шукаць свой шлях, каб выпраўляць несправядлівасці ў гэтым сусвеце. Злот дзесьці там, нам толькі патрэбна яго знайсці, і у нас палітычная моц вырасла ад гэтай падзеі. Так, мадыфікацыя дзяржавы у сэнсе. Добра, давайте новы нацыянальны фокус. Зноў пра 7 дзень. Чуткі пра стары сусвет. Авент, устанаўленне аванпоста Меза. Добра, няхай будзе адбывацца. 7 дзён усяго на гэта патрэбна, вельмі хутенька можна. Час тут ідзе літаральна па гадзінах, то бок ён разбіваецца на гадзіны. У Вікторыі, напрыклад, ён па тыднях разбіваецца, і кожная частка ўвогуле Paradox, ну, кожная частка Paradox Interactive разлічана на розныя прамежкі часу. То бок, напрыклад, там той Stellaris, по-мойму, просто месяцы, ну, не просто адразу пролятаюць, ну, нешта такое. Так, але ў вайне нават гадзіна кожная важна. Так, у нас што есть? У нас гэта ўсё натрыкиваецца, не? Локальныя лідары. Ага. Гэта ўжо абраныя. Мы можам дадатковыя полісі, эканамічныя полісі. Давайте поліс нейкую назначым. У нас есть палітычныя сілы, каб вырашыць. У нас не хапае рэсурсаў, так? Production policies. Давайте на вырабы нешта. Не могу. Чаму? Арыгінальная краіна павінна быць Нью-Вегас, і мы вызначылі там, карацей, яшчэ. Нас не хапае тэхналогій, каб гэта хоць штосьці з гэтага прыняць. Насісці на сцяг, там злева знізу шмат чаго можна трэба змяніць. Ну вось гэта так, полісе гэта, усе я ў іх гляджу. У нас ёсць у нашай краіне прыняты ўжо нейкія рашэнні, военные, гэтые самыя, для вырабу было бы няблага, можа нешта змяніць, але, на жаль, у мяне па тэхналогіях нічога не адчынена. Культурныя ёсць нейкія, я бы, можа, эканамічныя, вось гэта абраў. Гандляр. Так. Хто ты ўвогуле? Што ён? Стабільнасць зніжае, моц палітычную падвышае. Стабільнасць падвышае. О, можа быць, у нас стабільнасці не тое, каб шмат. Давайте нешта знойдзем, што будаўніцтва ваенных фабрык. Гэта цудоўна, паскораная хуткасць, але мы не будуем ніякіх фабрык зараз. Можна будзе на потым адкласці пакуль. Пастаўшчык тавараў. Ага. Прыпасаў. Вось гэта, давайте вось гэтае. Пастаўшчык гэтага паставім, бо ён дазволіць нам знізіць трошкі нашы ну, расходы на ресурсы розныя. Я так разумею, гэта будзе карысна. Можа быць яшчэ што-небудзь. Ресурсаў колькі мы атрымліваем? Альбо палітычная моц і стабільнасць. Давайте палітычную моц і стабільнасць. Вось гэта. Няхай ён будзе. Гэты чалавек будзе нам пакрыху падмацоўваць нашу стабільнасць, якая не вельмі там супермоцная. Так.
Я не памятаю, на што ўплывае стабільнасць, шчыра. Колькі розныя гэтыя самыя. У нас штрафы, у нас за нізкай стабільнасці штрафы і на вырабы, і на заробкі, і ўсё гэта. Карацей, стабільнасць важная. Будем браць. Рашэнні. У мяне адзначана, што 4 рашэнні яшчэ ёсць. Што гэта? Палітыка розная. У нас ёсць крышачкі трошкі. Але што я з гэтым буду рабіць? Абед скончыўся, а мора не выкапалі. Ну, шкада. Добрага табе дня, Рэгана. А я буду далей разбірацца. Ага. Hot Tapes. Гэта інтра, якія тлумачаць. Fallout 1 інтра. Няхай будзе. Інтра на першы Fallout. The Romans waged war to gather slaves and wealth. Spain built an empire from its lust for gold and territory. Hitler shaped a battered Germany into an economic superpower. But war never changes. Наши войски собрались зараз на паўночнай мяжы. І рэйдеры вырашылі не наступаць на нас, я так разумею. Мне цікава, Новая Каліфорнія на нас нападзе? Ну, таму што мы ж па тыпу не паслухалі іх, пайшлі сабе існаваць. Міхалеры тут. О, блін, жорстка, як горад знішчаны. Гіганцкі горад па памерах. In 2077, the storm of World War had come again. In 2 brief hours, most of the planet was reduced to cinders. And from the ashes of nuclear devastation, Трайна расказвае гісторыю зараз, на фоне расказвае гісторыю Fallout. Ну, гэта самае. Дыпламатычна мы, увогуле, яны да нас абыякава ставяцца. Ну, і як звычайна гэта комп робіць, у яго рашэнні даволі простыя, я не ведаю, гэта актуальна для Hearts of Iron альбо не, я так агульна кажу. Калі паблізу ёсць слабыя гэтыя самыя суседзі, трэба напасць на слабога суседа. Вось так робяць камп'ютары. Пра пампоўка генерал. Я нават забыў, што такое ёсць. Што можна? Гэта ўжо ёсць у яго, так я разумею. Ага. Pain Train. Цудоўна. Так, гэта ўсё цудоўна. Мне бы хацелася б у яго нейкую абарону падняць. Натхняючы ён. Так. Слухайце, гэта літаральна спешл. Ах ты ж мод весёлы які. Карацей, ну, для тых, хто не ведае, не знаём з Fallout'ом, там сістэма спешл. Вы абіраеце, наколькі у вас параметры, нейкія характарыстыкі адпавядаюць. Вам вызначаючы, якія асабістасці вашага героя. Дык вось у гэтага генерала ёсць спешл свой, так, і ён моцны і з высокай удачай, так? І я магу яшчэ далей у дрэве талантаў як бы абіраць яму розныя асабістасці, збіраючы як бы персонажа. Окей. Так, гэта смешна, гэта круто, мне падабаецца. Nordrage, так, ну гэта не тое, каб... І тут шмат чаго чытаць. Давайте абароны. Так, абарона вось ёсць, тут ёсць атака і абарона. Гулі і інфантрі. У нас ёсць інфантрі, таму мне падаецца гэта яно. Калі тут ёсць яшчэ здароўе, recovery rate, выжыванне, падрыхтоўка для напада, гэта не тое. Найткіны, гэта ўсё Line Special Forces, гэта ўсё не то, Reconnaissance. Што дае гэта? Гэта атака на абарону. Можа тут ёсць. Хуткасць акопвання і максімальны ўзровень. Вось гэта, мне падаецца. Для маёй тактыкі, якую я зараз шукаю, каб нашу тэрыторыю як мінімум не захапілі, можа быць, нам увогуле варта было бы і напасць на кагосьці. Так-то. Я не ўпэўнены. Я просто не ўпэўнены. Я моцны, не моцны, у мяне арміі дастаткова, недастаткова, я ж у мяне інфармацыя о суседзях аніяка няма. Так. Давайте тады ўсё ж таки возьму атака супермутантаў.
Давайте вось гэтае. Просто хутчэй копвацца будзем. Вельмі просты бонус, гэта хутчэй. Я зараз гуляю не на выйгрыш, а на тое, каб не прайграць хутчэй. Ну, плюс разбіраюся ў гульне. Мне шмат чаго патрэбна разабрацца. Так. Таму што нападаць зручней тады, калі ты ведаеш, ну, сваю шырыню сваёй моцы. Вось, наколькі ты моцны рэальна. Я гэтага не ведаю. Так, у нас вінтоўкі ўсё яшчэ, там атрады падрыхтоўваюцца, вінтоўкі робяцца. Рыхтуюцца новыя. Так, новый фокус скончаны. Establishing, я буду чытаць на ангельскай і потым буду тлумачыць кароткую версію. Establishing outpost Meza. Right on the border of NCR territory, the former county of Esmeralda was to be the home of the Rogue Ranger and her followers' base of operations, Outpost Meza. While some say that it would be better if we fought against the greater evils of the wasteland, such as the Legion, ultimately it is those small evils that we must watch for, those that lurk in the shadows and strike against those who have nobody else to defend them. That is why the Rogue... Мне падабаюцца гэтыя персонажы. Я не сустракаў іх у Новым Вегасе, але нейкія такія вельмі законна добрыя, такія агрэсіўна нават законна добрыя. Магчыма, трошкі прамытыя. Вось. That is why the Rogue Ranger first went to Esmeralda to defend the helpless and fight back against those who would strike at them. Карацей, гэты аванпост, які, то бок гэта тэрыторыя, дзе мы зараз знаходзімся, гэта мы выбраліся ў пустэчы і на гэтай тэрыторыі заснавалі свой аванпост Меза. І мы як бы агрэсіўна насаджваем дабрыню на тых, там, дзе нешта несправядлівае, мы ва ўсім разбярэмся. Там на паузу, калі фокус чытаеш. Пардон. Там 15 дзён можна яго не ставіць, а пасля час марнуюцца. Зразумеў. Стабільнасць вырасла базовая. Я не заўважаю, было бы добра, каб аўтаматычная пауза была. Ну, шчыра. Так. Як гэта? Скарбы TV-тауна. Мы пачынаем гэтае самае. Даследаваць, карацей, тэрыторыю навокал. Мы толькі высадзіліся на гэтай тэрыторыі. Я зараз хоць не трошкі пакрыху разумею сэнс фракцыі. Киллер-Пик, вось наш аванпост Меза. Это наша столица. Адзінае, што тут гэты стаіць. Новая Каліфарнійская рэпубліка і армія. Мне гэта не вельмі падабаецца. Вы як там, акапаліся? Акапаліся, пакрыху умацаваліся. Добра. У прынцыпе, у нас гэтыя ўсе даследаванні, яны не вельмі доўгія, там усяго некалькі дзён патрэбна. Давайте паскорым трошкі. Як паскорыць час? Мне падавалася 1, 2, 3, 4 і ўсё, і вось так і паскараецца, але чамусьці не працуе 1, 2, 3, 4. Ага, плюсик і мінусик, вось оно наше. Давайте. Блин, мне незручно так будзе. Блин, чаму не 1, 2, 3, 4, 5? Наш незручней. Актывацыя усяго плана. Але ў нас плану ж няма. Яны ж там просто акапаліся. Я ж нешта не так зрабіў? Ну, чамусьці кнопка просто план доступна. Ну ладно. Я не вельмі памятаю, як планаваць, не вельмі, я ўвогуле не памятаю, як планаваць, як працуе гульня, звычайна. Вы робіце сабе армію, вы выставляеце ёй фронт, і вы можете праставляць некалькі фронтоў, каб распланаваць, як яна будзе нападаць, і, ну, як бы, нейкая ідэя, скажем так, як нападу вам праводзіць. То бок вы літаральна ваенныя дзеянні кіруеце імі ну, так стратэгічна, скажем так. Пры гэтым вы можете потым абраць момант, калі гэта будзе вам зручна, то бок вы прадумалі ўвесь план і даеце вашай арміі прыказ на загад аб тым, каб яны выканалі гэты план. А план патрэбна яшчэ час на падрыхтоўку, то бок яны не проста вы сказалі і яны пабеглі і робяць. Гэта не гульня пра мікракантроль. Гэта гульня пра больш удалы план у параўнанні з вашым ворагам. І атрымліваецца, як бы вы прапланавалі, зрабілі, вы малайчынка, і ён можа проста не спрацаваць, таму што, ну, неўдалы момант абраны для нападзення, альбо, ну, выконвання яго. Вы можете разбіваць арміі для выконвання гэтых планаў. Я не памятаю, як гэта робіцца. Ні халеры. Добра, што я ўзгадаў, як фронт робіцца. Я малайчынка, я шчаслівы, што я магу хоць гэта зрабіць.
Дарэчы, нашыя войскі акапаліся. Калі рэйдеры вырашаць на нас напасці, яны ўжо не змогуць гэтага ну, як яны нападуць, і яны сустрэнуць наш супраціў нашых рэйнджераў. Хутчэй за ўсё мы значна мацней. У вампіры гэта, я так разумею, поўнасцю ўсё адбітыя рэйдеры, таму мы, в прынцыпе, можам з імі ваяваць. Я не здзіўлюся. Толькі у нас няма ніякага тлумачэння, чаму мы можам на іх напасці. Я так разумею, для гэтага патрэбна падмурак нейкі. Ведаю, як тут аўтаматычна працуюць планы і лепшы мікракантроліць. Я не памятаю, як мікракантроль. Ну, я нічога... Я добра, што паставіў гэтыя войскі. І... Добра. Я не ўпэўнены, як, напрыклад, з гэтага план нейкі зрабіць. Альбо нават проста... Калі я проста націсну, што будзе тады, я не ўпэўнены. Вось. Гэтая большасць гэтых кнопак мне зараз нічога не нагадваюць. Прыказы яшчэ... Прасаваныя атакі, розныя бонусы, да халеры ўсяго. Тут, ведаеш, хаця бы базава гэта памятаць. Я не памятаю, на жаль. Інтра на першы фалт. Я ж тебе ўжо адзначыў. Ну? Давайте, няхай... Мне падаецца, ну, у нас яно скончылася ўжо. Чаму яно зараз яшчэ раз ёсць? Яно просто паказвае, што яно папярэдзіла, што як толькі вы яго праслухаеце, яно знікне. А яно ні халер не знікла. Ладно, няхай. Новый фокус скончаныя. Странныя перадачы. Every day, on every radio and television in the county, only one channel would be active, and only one show would be on 24/7. Carousel. Carousel is a strange show, showing the lives of strange machine people as they about their fake days, living little Можно я спиню этого? Мне подается нервно. И оно будет проигрываться. Disable поруч. Я шчыра не бачу дзе. Гэта папярэдзіць. Усё, вось. Каб не папярэджвалі. Вось. Каб папярэджванне знікла. Так, every day on every radio and television in the county, only one channel would be active, and only one show would be on 24/7. Carousel. Carousel is a strange show, showing the life of strange machine people as they abound their fake days, living little facsimilitudes, короче словом, of human life. They weren't very good actors, were often actors breaking down on set and needing to be replaced. Still, the sight of those machines gave the Rogue Rangers a curious thought. What sort of evil could be orchestrated in something like this? Мы, карацей, атрымалі у гэтым, карацей, на гэтай тэрыторыі бясконца ідзе адна і тая ж тэлеперадача. Роботы, падобныя на машын, вядуць шоу, на якім яны імітуюць жыццё звычайных людзей. Але роботы зношаныя, і яны часта ламаюцца літаральна на сцэне падчас шоу, ну, іх увозяць. І гэты самых нашых рэйнджераў пачынае клапаціць. А што ж за зло магло прывесці да таго, каб мы вельмі такія барацьба са злом, гэта наша крэда ўвогуле. Іх цікавіць, што за зло магло стварыць такое шоу. Ось. Вось такая вось у нас дзіўная халера. Падтрымка вайны вырасла ў нашай фракцыі. Добра, наступны. Зараз у нас могуць быць выбар. Мы давайте пабудуем гэтыя воркшопы. Бо нам яны патрэбны. Няхай будзе больш. Бо мы так робім недастаткова. Нават для той... Памятаеце, я атрад пачаў ствараць, так? Для яго яшчэ даволі доўга. Ён наняўся ўвогуле? Ён яшчэ не наняўся нават. Трэніроўка яшчэ адбываецца. Няхай працягвае трэніравацца, новыя атрады трэніруюцца. Для іх зараз рыхтуецца яшчэ і зброя. А зброя будзе павольна рабіцца. Нам яшчэ шмат тыдняў да таго, каб яе хапіла. Так, а наше новае даследаванне гэта 30 дзён да наступнага. Ну, зараз можам проста паскорыць, таму што 30 дзён нам не тое, каб шмат чаго рабіць. Ёсць? Ну, чакаем. Вось. У прынцыпе,
Гэта вы зараз, калі ніякіх ваенных дзеянняў не адбываецца, гульня прыкладна так і выглядае. Вы абралі некалькі рэчаў, галоўна не забыць, што вы там рабілі, і сядзіце, чакаеце, пакуль гэта выканана будзе. Калі ідзе у Hearts of Iron, калі гуляеш, у вас няма часу доўга там нешта сядзець, толькі у самым пачатку, перад вайною. У вас ёсць год на падрыхтоўку, прыкладна, да вайны, і вы якія рашэнні, ну, вы як бы вырашаеце, як вы прыйдзеце да гэтай вайны. А вось, як вы будзеце да яе падрыхтаваныя, альбо не падрыхтаваны. А вось, на які бок вы зоймеце ў выніку? Ну, за некаторых краін ёсць выбар, на чый бок стаць, у некаторых не вельмі ёсць. І можна гуляць ад гэтага. Тут, я так разумею, гэта у нас Fallout мод можа мець значна больш перыяды, калі мы не павінны ні з кім ваяваць, ну, глобальна. Я не ўпэўнены. На мой погляд, пакуль выглядае, што не абавязкова мы павінны ваяваць з кімсьці. Вось, можем просто пасядзець пакуль. Ну, зноў жа, гэта заснаванне толькі гэтага аванпоста. Паслядоўнікі апакаліпсіса. Зноў жа, я прачытаю поўнасцю па-ангельску і патлумачу асноўны сэнс. Following their recent establishment in our neighboring rivals, a group of humanitarian pacifists who dub themselves the followers of the apocalypse have begun trickling into our lands. Their aim is seemingly noble, to provide services to those in need, ranging from medical care to agriculture advice. They care for the parts of society we prefer to forget, be them homeless or junkies, and are accepting of all that have no one left to turn to. On this front alone, we have no qualms with them. After all, who would refuse free medical supplies? Problems only start to arise when you look closely at our neighbors, where the followers have been established for a while. Support of any sort of war among the people of these nations is slipping, as they prefer to stay on their farmsteads and practice their new medicines. There is even some indication that the followers accept seditious anarchists into their ranks who are intent on either burning our nation to the ground or seizing power themselves. We may need to keep an eye on them, therefore, if we decide to tolerate the followers remaining in our land. Once established in a nation, the followers appear very difficult to uproot. We must therefore decide swiftly, before they have a chance to settle down properly, whether or not we should welcome these followers of the apocalypse and their strange beliefs into our lands. Accepting them will undoubtedly bring benefit, but at what long-term cost? Карацей, ёсць такія паслядоўнікі, фракцыя паслядоўнікі апакаліпсіса, пацыфісты, якія шукаюць ну, толькі як бы дапамагчы там сіроткам і ўсім, каму не пашчасціла, так? Падавалася бы, ўсё добра з імі, і яны будуць дапамагаць і нам, калі з'явіцца на нашай тэрыторыі, але калі паглядзець на тое, як, ну, як змяняюцца тыя тэрыторыі, дзе яны ўжо знаходзяцца, яны распаўсюджваюць ідэі, якія, ну, супрацьваенныя погляды у сусвеце, дзе вайна гэта, ну, скажам так, вельмі... Калі ты не воюеш, ты мёртвы, ну, скажем так, прыкладна. І ў выніку атрымліваецца, што не толькі іх пацыфісцкія ідэі, а ёсць яшчэ такі момант, што яны ну, распаўсюджваюць анархізм і непатрымку любой улады, якая воюе, а то бок любой улады тут. І канкрэтна яны не распаўсюджваюць, але прыводзяць тых, хто яе распаўсюджваюць. То бок результаты могуць быць у доўгую вельмі непрыемныя. Калі ў кароткую яны вельмі крутыя, таму што яны будуць падтрымліваць, ну, даваць медыкаменты для людзей. Вось, што ў нас за варыянт? Дазволіць ім прыйсці, і паслядоўнікі апакаліпсіса ў нас паселяцца. Так. Дазволіць моцныя рашэнні прымаць. Але калі мы будзем злобнымі альбо агрэсіўнымі, яны могуць пачаць, ну, супраціўляцца нам. Калі мы не дазволім, нам тады будуць дазволены агрэсіўныя дзеянні. Агрэсіўныя дзеянні, якія можна будзе выкарыстоўваць супраць іх, каб не даць ім засяліцца на нашай тэрыторыі. Так. Зараз гэта гучыць, як падавалася бы, як простае рашэнне, але ў нас зараз два шляхі. Першае, гэта мы дазваляем ім засяліцца, і ў нас з'яўляюцца рашэнні, якія, ну, там, дадаткова нам дапамагаюць, але калі мы будзем занадта агрэсіўнымі, то мы будзем, ну, гэта нам адыграецца назад.
А альтэрнатыўная гэта штука у тым, што мы можам нам адчыніцца набор агрэсіўных дзеянняў, якія нам прыйдзецца прынимаць, інакш яны заселяцца да нас, і мы ўжо ад іх не зможам пазбавіцца. Не, калі мы гэта наадварот, калі мы будзем рабіць, калі мы абярем гэты шлях, мы зможам ад іх пазбавіцца, яны ад іх проста потым немагчыма пазбавіцца, што б яны не рабілі. Наша групоўка агрэсіўная і пра знішчэнне зла, у нас няма у нашай дактрыне я пакуль не чуў нічога пра тое, што мы павінны абараняць кагосьці. Не, мы павінны знішчаць зло. Вось. І пры гэтым, я так разумею, мы фанатыкі трошкі ў гэтым сэнсе. Давайте пойдзем, будзем адыгрываць далей рэйнджераў. Я не ведаю рэйнджераў з Нью-Вегаса, таму я вам не скажу, тым больш, што падзеі адбываюцца да Нью-Вегаса. Я не вельмі ўпэўнены, як яно адбываецца, я не ўпэўнены, хто яны такія, але ў маім поглядзе яны будуць фанатыкамі вельмі моцнымі, такімі проста адбітымі. Вось, з вельмі высокімі мэтамі, якія бачаць зло паўсюль. Гэта вельмі гучыць як такі агрэсіўны ордэн паладынаў. Давайте супраць іх будзем. Нам не патрэбны анархісты на нашых землях. Ну, гэта мы там ніяк не ўплываем на гэта рашэнне, няхай будзе. Новае рашэнне. Вось яны, з'явіліся 3 рашэнні. Падарваць падтрымку гэтых самых фолавераў гэтых. Ага, базовую стабільнасць на -5. Але на 50% давайте гэтае рашэнне. Карацей, сэнс рашэння. Калі абіраем, базовая стабільнасць падае на 5. Гэта непрыемна, але ў нас і так не той каб шмат. Але калі мы пазбавімся ад гэтага, 10 на 10 дзён гэта ўсяго будзе. І пасля, калі мы скончым з гэтым, мы будзем паляпшэнне для нашай даследавання адной з тэхналогій. Гэта добра. Менш ваеннай сілы на 15 дзён, і мы потым атрымаем яшчэ 30. Пры гэтым зноў жа даследаванне далей. І яшчэ. Новы аванпост, слот для будынка і воркшоп. Гэта абавязкова. 15 дзён мінус 100 людзей. Так. Пазбавіцца ад паслядоўніка, ад форта паслядоўнікаў. Мы вычысцім іх форт і такім чынам атрымаем сабе месца для нашай аванпост, месца для будаўніцтва і яшчэ воркшоп адзін. Давайте гэта возьмем. Нас воркшопаў зараз не хапае, просто жесть. Што па будаўніцтву? Я вось паставіў тут, і ў прынцыпе у нас нічога няма. Нам патрэбна яшчэ фабрыкі, якія будуць... Нам больш фабрык гэта патрэбна. Я не памятаю, як перасоўваць одну фабрыку як вольную, як прыярытэт для фабрыку даваць. Можна перабудаваць фабрыку з ваеннай у цывільную і з цывільнай у ваенную, але калі цывільная робіць... Я думаў, што яна будуе ў любым выпадку. Ну, цывільная. Нешта мне так падавалася. Вось яна у нас атрымліваецца адна такая ёсць, але як казаў Врыск, па мне падаецца, я выбачаюся, калі не Врыск казаў, то як бы атрымліваецца, нам патрэбна прымусіць іх будаваць замест рэсурсаў для людзей, займацца будаўніцтвам. Ну, мы ў любым выпадку гэта вырашым, таму што у нас там ёсць на месяц загад. Мы атрымліваем 2 цывільных воркшопа, карацей. Фабрыкі для грамадзян. Грамадзянскай фабрыкі, вось. Рашэнне яшчэ даступна. Мы можам прымаць некалькі адразу. Давайте адразу некалькі тады. Вось гэта ўсё. Там пагаршэнне па ўсяму, але агульна ў нас з'явіцца яшчэ тэхналогія. Дарэчы, 30 дзён на адну з тэхналогій у нас вызваліцца слот. Чакаем час. Дарэчы, у мяне ж... Так, узлом тэрміналаў ідзе. Няхай займаюцца. Цудоўна. У нас не той, каб шмат адбываецца, не той, каб на нас нападаюць. Мне не падабаецца, што па крыху збіраецца нейкая армія з Новай Каліфорніі. Бо калі яны вырашаць на нас напасці, гэта будзе кабзда. Я спадзяюся, што не будуць.
Так, новых войскаў у нас таксама яшчэ не сабралося. Доўга вам там? О, вы яшчэ будзеце доўга. А, недастаткова ресурсаў, каб іх натрэніраваць. Зразумеў. Добра, тады яны будуць даволі доўга, бо ў нас для трэніроўкі гэтай арміі нам патрэбна больш ресурсаў, а фабрык не хапае, на жаль. Давайте адзначым вось гэтых. Калі у нас з'явіцца новая фабрыка, то будзе чаго пабудаваць. Так, трансмісія ад кагорты Ланіуса. Так, яны пачалі вайну супраць блакітнай ружы. Добра. Мы ўзламалі тэрміналы, гэта значыць, што у нас зараз пойдзе будаўніцтва. Так, у нас пайшло будаўніцтва. Нарэшце. Нарэшце. Пайшло будаўніцтва, будуецца фабрыка яшчэ адна, цывільная. Я яшчэ іх падбышу будзе, няхай будзе адна такая. І мы яшчэ ваенную адну пабудуем. Вось тут. Няхай. Дарогі мы ўсё яшчэ будаваць не можам. Аванпасты, што вы даеце? Так. Аванпост штраф на атаку дае. Угу. Фокус абраць. Дзякуй вялікі, што нагадаў. Гэта патрэбна ў гэтай гульне абавязкова яго выстаўляць. Так, што у нас? Дадатковыя слоты пад будаўніцтва. Павялічваецца насельніцтва. Насельніцтва пакуль хапае, яго не шмат, але можа пачакаць. Вось гэта, яшчэ старыя інструменты, зброя рэйнджераў. Так. Цудоўна. Яшчэ ёсць рашэнні нейкія. Якія рашэнні ёсць? Это часовае. Прыпасы... О, прыпасы у фолавераў. Гэта пачакайце-ка. Я не магу яго? Актыўна на 3 дні. Але я нічога не магу з гэтым зрабіць. Дзіўна. Гэта яно зараз выконваецца. Штосьці яшчэ. Праграма скавенджераў. Што такое? Рабіць нашу асабістую зброю гэта ўсё добра, але на гэтых самых на пустэчах дастаткова яшчэ скарбаў і старажытных сакрэтаў, чакаючых на наше адкрыццё. Мы можам выкарыстаць нашы рэсурсы. На 90 дзён будзе менш цывільных, гэтых самых фабрык працаваць. Так. Я не ўпэўнены зараз, што мы можам сабе гэта дазволіць. Давайте мы можам даследаваць нашы пустэчы, але я не ўпэўнены, наколькі добрыя вынікі гэта прынясе. Я разумею, што Wasteland, сэнс Fallout у тым, што вы ў асноўным знаходзіце, а не будуеце сваё і перавыкарыстоўваеце штосьці старое. Таму давайте пакуль і проста не ўпэўнены, наколькі гэта будзе эфектыўна. З іншага боку, яно там выкарыстоўваецца і працуе. Няхай вось фабрыкі, яшчэ пабудуецца хаця бы адна там фабрыка у нас. Магчыма, пабудуецца яна праз 2 гады. Вітаю, Мета Егорай. Я спрабаваў цябе знайсці учора дзе-небудзь на стрымах, дзе-небудзь у чатках. Яна перамагла учора у рулетцы, і таму мы гуляем у яе. Я думаў, што я буду ўвесь стрым разбірацца, але не, яна не настолькі адрозніваецца ад Hearts of Iron. Пры гэтым я тое ж, чаго я не памятаю, і гэта я не памятаю з самого Hearts of Iron. Вось, мы зараз абралі рэйнджераў, мы гуляем за рэйнджераў, рог-рэйнджеры. Мы заснавалі аванпост Меза і спрабуем распаўсюджваць змагацца са злом. Як мінімум, проста адбудоўваемся яшчэ. Вось, на гэтай новай тэрыторыі пазбавіліся ад паслядоўнікаў апакаліпсісу. Гэта фракцыя, якая мірная фракцыя, але пры гэтым яна дадае анархістаў, а мы нахрен анархістаў не любім, мы жа, законна адбітыя. Вось таму мы зараз іх усіх праганяем на нашай тэрыторыі, вызваляем іх фарты, займаем яшчэ іх месца, дзе яны жылі. Так, добра. У нас указаў яшчэ, вось гэты указ мы не будзем браць пакуль, я не ўпэўнен з ім. Што гэта?
Вашингтон Бразерхуд. Это что? Пагаднення. Вашингтон Бразерхуд. А яны ваявалі, я не ведаў. Вашингтон Бразерхуд. А яны, по-моему, былі вось тут дзесьці, так? Вашингтон Бразерхуд. Вось яны напалі і, атрымліваецца, кагосьці захапілі. Угу, там бойка, яны воюють з Якама Нейшн. Добре, няхай воюють, працягваюць. У нас пакуль ціха. Рэйдеры сказалі, што нападуць на нас, але ў пэўны момант яны такія нахрен гэта, мы не будзем нападаць на вас. Пабачылі нашых рэйнджераў і забілі. Няблага было бы на іх у адказ напасці, дарэчы. Як аб'яўляць вайну ў гэтай гульні, а? Ага. Рейды. Так. Гэта не тое. Гэта не тое. А, гэта не тыя рэйды. Я падумаў, што рэйды. Каб я памятаў... Ага, гэта розныя фільтры. Давайте-ка, не-не-не. Не-не-не, можна мне, калі ласка, без фільтраў? Прыбраць фільтры. Можна? Калі ласка. Я не жадаю фільтра. Зараз. Так, вось, фільтр прыпасаў гэта цудоўна. Дыпламатыя, можа ён? Я жадаю прыбраць фільтры ўвогуле. F1? А, во. Сапраўды. А тут няма такого? Тут літаральна гэтага няма. Дзякуй вялікі, але просто што... Дзіўна, што ў гэтым спісе няма з фільтрамі, няма магчымасці проста прыбраць іх. Так, стандартны рэжым мапы. А, ну вось он, стандартны рэжым мапы F1. Усё. Сфабрыкаваць прычыну нападу. Ну гэта рэйдеры, яны зло, мы павінны іх напасці. Усё. Навошта тлумачыць нешта. Мы не любім рэйдераў, мы любім зло, мы павінны напасці. Ну ладно, было бы добра, каб у нас былі проста рэйды. Ну, глобальна, то бок мы такія. Мы можам проста напасці на кагосьці без неабходнасці іх знішчаць і поўнасцю захопліваць. Зарэдзім суседніх блогераў. Пачакайце яшчэ, да канца стрыма прыйдзецца да рэйдаў дачакацца. Я з паузы не зняў. Я-то думаю, нешта час павольна ідзе. Музычку грамчэй рабіць не буду, бо я баюся, што нахрен мне пашлі Twitch і YouTube пасля гэтага стрыма. Гэта музыка выкарыстоўвае радыё з гульні, канкрэтна выкарыстоўвае радыё New Vegas, у нас вельмі тэматычна. Вось. Спадзяюся, яны нас не кідануць. Так, TV Town. А, вось, дарэчы, вось он TV Town. Яны ж зусім маленькія. Я спадзяюся, у TV Town не вызначыцца, што там, гіганцкія роботы якія-небудзь супраць нас. Кагорта Ланіуса напала і захапіла 3 штаты. Так, добра. Так, пачакайце-ка. Новая падзея. Паслядоўнікам было адказана. Давайте зноў жа, буду рабіць так. Чытаю па-ангельску, потым тлумачу, пра што казалася. Having worked out we have been behind the successive attempts to undermine their influence and steal their supplies, the followers of the apocalypse have finally grown tired of our antics and left our lands. Whilst they are still happy to tend our civilians in bases set up around the border, they refuse to step a foot inside our nation in protest. We say good riddance. Their anarchist kind have no business here except attempting to overthrow us. Our people are somewhat annoyed at our choice of action, but at least they will no longer be swayed by follower propaganda. Карацей, гэтыя самыя паслядоўнікі апакаліпсісу не суюцца на нашу тэрыторыю. Яны згодныя лячыць нашых людзей на мяжы, але не заходзяць на нашу тэрыторыю ўвогуле, і мы гэтым шчаслівы, нягледзячы на тое, што частка нашага насельніцтва не вельмі гэтым задаволена, але хоць наше насельніцтва не будзе пад уплывам іх прапаганды. Ух, клятыя паслядоўнікі апакаліпсісу, ух. Ты хоць вывучаеш зброю, прамысловасць, так, усё раблю. Ну, як мінімум, мы робім абсалютна абсурдныя тэхналогіі, некаторыя з іх. Напрыклад, мы вывучаем дынаміт, каб можна было лепей выкапваць мора, таму што мора ў нас няма, нам патрэбны дынаміт. Нам патрэбны сабакі, каб потым капаць глыбей яшчэ, і яны будуць выкапваць гэтую зямлю, і яны будуць рабіць горы. Нам для гэтага патрэбны інструменты, яны яшчэ будуць карысныя, і проста так вырашылі базавыя фреймы для сілавой брані рабіць. Гэта проста таму што.
Ну, вось, лагічна. У нас тэхналогіі спецыяльная абраная, вельмі важная. Мне здаецца, па-ангельску можна не чытаць, а адразу пераказваць, што там. Ну, просто гэта момант, калі я просто сяджу, маўчу, і быццам бы нічога не адбываецца. Ну, ось, таму я ўслых зачытваю, і яшчэ ў мне хапае часу, каб трошкі падумаць над тым, што я прачытаў, і магу тады перакласці. Не толькі, ну, тут у любым выпадку перакладаць патрэбна, а самае непрыемнае якраз такі ў гэтым момант патрэбна сядзець і думаць, якое ж гэта слова адпавядае чаму же у беларускай. Ось гэты момант ён самы складаны. Дарэчы, скажу, за 1,5 гады, у прынцыпе, стрымоў і бясконцай гульні я раней, ну, я звычайна гуляю на ангельскай, просто заўсёды гуляю на ангельскай, але перакладаць гэта асабістая свая здольнасць. Зусім вельмі розная таго, каб просто чытаць па-ангельску, правильно? Тыя, хто ведаюць, тыя, ну, я думаю, магчыма, вы знаёмы з любой іншай мовы так атрымліваецца. Пераклад гэта зусім іншая здольнасць, якую трэба мацаваць, і за 1,5 гады яшчэ плюс-мінус стала нармальна. Вось, таму што раней гэта было ў самым пачатку было складана, вельмі складана. Я не мог узгадаць гэтыя словы ўвогуле, ну просто што чаму адпавядае. Хуткасць абраная на двойцы, просто у мяне тады, калі ўсё занадта хутка будзе адбывацца, я не буду паспяваць, і я буду, ну, вось, напрыклад, з'яўляецца стонкс у нас падзея. Вось, у мяне няма моманту, каб просто расказваць вам. Як паказваць рэкламу, дык ніякіх праблем, усё лётае. А як страмень стрыма аддаваць, дык нам у роўным месцы лаг на лазе. Вітаю, шановнае гаспадарства. Вітаю, Пурбай. Дзіўна. Дарэчы, рэкламу, калі б мог рэкламу адключыць, быў бы шчаслівы. Рэклама на Твічы працуе наступным чынам. Вы альбо, калі вы выключыце ўсю рэкламу, ну, я выключу ўсю рэкламу, яна зараз выключана, каб вы разумелі. Рэклама на прыроле выдаецца некаторым гледачам, просто рандомна, як трапіць. То бок, калі вы толькі заходзіце на стрым і вам паказваце вось гэтая рэклама, каб ад яе пазбавіцца, зараз каб я не нахлусіў, мне патрэбна ў гадзіну паказваць вам 4 хвіліны рэкламы. То бок, альбо вы глядзіце рэкламу перад тым, як просто пачаць глядзець стрым, альбо я для ўсіх гледачоў стаўлю 4 хвіліны, мы сядзім, глядзім рэкламу. Вось, гэта кабзда. Ну, я не магу альбо адно, альбо другое. Вось вам выбар. Як мінімум 4 хвіліны. Мне патрэбна больш, ну, я магу і больш выставіць, але гэта трошки абсурдная халяра. Ось. Можа быць, варта было бы, можа быць, ставіць рэкламныя перапынкі на хвілінку там раз ну, на пару хвілін. Блін, ну ўсё ж такі нават хвіліна. Уявіць сабе, кожныя 15 хвілін ставіць хвіліну рэкламы, ну, то бок 14 хвілін глядзім, ну, гуляемся і потым хвіліна рэкламы. У Беларусі ніколі не паказваецца, ну, пашчасціла. Яно такое, ну, я не упэўнены чаму. Ну, я не ведаю, мне просто невядома. Я на стрымы іншых стрымераў просто скачу, і раптоўна мне можа пачацца гэтая халера. Вось. І як, ну, таксама пераправяраю свае стрымы час ад часу. Прырол, ну, дарэчы, гэта самае, у мяне, як ён, Prime, ну, падпіска. Ну, яна ўвогуле на Amazon Prime для TV, скажем так, для гэтых самых, для кіно. Але яна таксама і на Twitch распаўсюджваецца, і ў мяне тады рэкламы няма. Не мэтавы рынок. Ну, хутчэй за ўсё санкцыі, мне падаецца за гэта. Тонкс. Так, мы дакладна не ўпэўнены, якія стокавы індекс зараз, альбо ці яны ўвогуле існуюць. Так. Але гэта інвестыцыя ад нашага дарадцы нейкага Джеремі, хто такі Джеремі, мы атрымалі дадаткова яшчэ крышачкі, 60 000 крышачак, якія не вельмі ўпэўнены, як працуюць, але гэта не вельмі важна. Я думаю, што калі я за стрым не разбяруся, з гэтым нічога дрэннага не адбярэцца. Не здарыцца, выбачаюся, словы. Інвеставаць у маленькі бізнес, хуткасць будаўніцтва і выраб ад фабрык. І на 270 дзён. Толькі менш прыбытак крышачак пасіўны. Так, яшчэ аплаты. Так, адна з 4 опцый. Зразумеў, ну то бок яны будуць здарацца і ўсё, няхай здараюцца. Давайте не будзем пакуль, давайте доўгатэрміновыя нейкія рашэнні прымаць зараз у пэўны момант. Так.
Што гэта? Палітычнае дзеянне. Рабіць вырабы для людзей. Гэта праект. Тэхналогіі. Стабільнасць і хуткасць даследаванняў у падзе. Ну, добра, такія сабе рашэнні пакуль. Я б ожидаў нейкія рашэнні, якія нам даюць просто бонусы. Можна сказаць толькі тое, што мне карысна будзе? Што у нас па фокусах? З фокусамі у нас зараз на выбор было 3. Мы зараз збіраем зброю рэйдераў. Гэта дадасць нам дадаткова 2 фабрыкі для ваенных фабрыкі. Потым пойдзем далей ужо ў наступны гэты самы, пункт. Можа быць яшчэ вось гэта. Для 2 слоты будаўніцтва і больш насельніцтва у нашага аванпоста будзе. Гэта добра. То бок я думаю, гэтыя 3 тэхналогіі нам увогуле ўсе, кірунка гэтыя ўсе патрэбны будуць. На гэта засталося 9 дзён. Хутка будзе. Так, броня ёсць. 2 тэхналогіі адразу. Цудоўна. Што у нас па тэхналогіях? Гэта што-небудзь дае? Хуткасць трэніроўкі дывізіі пакуль не вельмі актуальна. Палепшаная зброя. Гэта ўсё пакуль мы 2 гады нам не хапае да гэтага. Мы будзем запаволена гэта даследаваць. Давайте возьмем, што бліжэй нам. Дадаткова яшчэ зброя. Таксама мы не вельмі актуальна для нас. Лагістычная кампанія. Давайте, можа, індустрыю нейкую паляпшаць. У нас з індустрыяй трохі так сабе. Вось тактыкі. Аўтаматызаваныя ваенныя, карацей, роботы. Давайте, дзе ў нас звычайная, асіметрычная, аўтсайдер. Карацей, вось гэта, мне так падаецца, для нашых рэйнджераў самая тэхнічна, як бы, падыходзячая. Класічная ваенная тактыка. Не шмат тэхнікі, не выкарыстоўваюцца нейкія тут увогуле людзі з гэтым самым, з лукамі. Гэта не пра нас. І нейкая увогуле, што гэта? Мутанты, карацей, мутанцкія штукі. Гэта выглядае як наше дрэва. Калі ваяваць пачнеш, лагістыка стане краевугольным камянём. Я памятаю, з лагістыкай самае дрэннае, і я скажу, самая жэсць, гэта тое, што мы пакуль нават дарогі будаваць не можам. Мы не можам аніяк палепшыць сваю лагістыку ў рэгіёнах. Мы можам толькі ўмацоўваць іх. Вось, гэта пакуль у нас па-за межамі нашых здольнасцяў. Давайте вось гэта. Паехалі праз звычайную вайну. Так, даследаванне. 316 дзён. Гэта да халеры яшчэ даследаваць. У нас яшчэ запаволена на 25%. Гэта не вельмі хутка будзе. Нічога. Гэта даследаваць нам усё роўна патрэбна. Індустрыя. Гэта што? Інструменты вось гэтыя мы атрымалі. Такім чынам у нас прырост яшчэ вырабаў ёсць. Гэта ў нас што? Планаванне індустрыя. Трошкі бонусаў. Хуткасць будаўніцтва і рамонту. Колькасць людзей. Насельніцтва. Давайте агракультуру трошкі будзем засяваць палі бульбачкай будзем. Таму што у нас не той, каб шмат да халеры людзей. Іх 600, я не ведаю, па межах гэтага моду 642 ваенных сіл гэта нармальна ці не, але выглядае не вельмі сур'ёзна. Калі на нас проста ў вялікай колькасці нападуць, нас проста раскатаюць. Добра. Што у нас бліжэйшае? У нас хутка будзе наш гэты самы. Давайте яшчэ падкорам на 4. Падзей пакуль не адбываецца. Музычка цудоўная. Яна з Нью-Вегаса, з радыё Нью-Вегаса. Так, оп, спынілі. Вось яна наша падзея. Карацей, яны знайшлі прыпасы зброі. І выглядае, што тут сотні, цэлыя сотні гэтых стрэльбаў розных. Спадаецца, нам гэтага хопіць надоўга. Выкарыстоўваць іх для нашых вялікіх боек. Так. Хуткасць дывізіёнаў, атака, абарона.
на 365 дзён, альбо у два разы по 50 бонус 50% для тэхналогій ваенных. Давайте для тэхналогій возьмем, бо я разумею, што для нашых вялікіх боек гэта цудоўна, але я не ўпэўнены, калі на нас нападуць. Ці нападуць на нас у бліжэйшы 365 дзён. Калі не нападуць, гэта будзе вельмі дурное карыстанне. Я для вайны не вельмі рыхтуюся. Я рыхтуюся як мінімум зараз для абароны, каб мне дакладна хапіла войскаў, каб абараніцца хаця бы. Таму што, разумееце, якая справа. Калі быць агрэсарам, ты нападаеш, і на цябе збоку хтосьці нападае, і ў выніку атрымліваецца ты як бы ў пройгрышы. Вось, калі ты мог перамагчы свайго суперніка, то бок ты пайшоў супраць слабага, напрыклад, то суседзі могуць вырашыць, што гэта ўдалы момант, каб напасці на вас. І ў іх можа быць нагода для гэтага. Таму давайте даследаванне. Так. Опа, пачакайце-ка, ваенныя фабрыкі не ўсе працуюць. Я нешта прадзяўбаў момант. Ну так, я ж даследаванне гэта зрабіў і фокус скончыў. Дарэчы, я фокус, па-моему, не выставіў. Так, я фокус не выставіў. Я малайчына. Так, рэйдеры патрабуюць, каб мы заплацілі ім. У гэты раз Якудза. Нахрен ідзеце. Якудза гэта вось гэтыя суседзі. У нас няма арміі на іх мяжы, але і мы іх войск не бачым. Так што ідуць-ка яны лесам. Давайте, можа быць, давайте расцягнем нашы атрады, трошки пераробім. Як цябе перарабіць? Я павінен яго проста прыбраць, так? Ой. Вось гэты прыказ. Прыбралі, давайте перабудуем фронтавую лінію. Занадта вялікая лінія атрымліваецца. Ага, я не магу яе пабудаваць так нават. Цудоўна, цудоўна мэтай горы. Так. На жаль, пашырэнне ў гульне я спецыяльна зніжаў, бо калі яно для майго манітору, яно даволі старая гульня, і, на жаль, яна падтрымлівае маё пашырэнне, толькі інтэрфейс тады там мікра проста інтэрфейс. Ёсць фіча з павелічэннем інтэрфейсу, але яна таксама працуе трошкі дзіўна, і эфект атрымліваецца яшчэ горш. У выніку я просто вырашыў, я буду рабіць гэта самае. Стрым зараз зроблены на больш нізкам пашырэнні. Просто на нізкай якасці, карацей. Там нешта пашырэнне 1440 на штосьці. По-моему, зараз калі не блытаю. Так, а як нам... Глядзіце, тут такая справа, што вось гэтая вада там, яна, у прынцыпе... А каго нам баяцца больш? Якудзы па памерах выглядаюць менш. Давайте ўсё ж такі пакіну тут. Няхай будзе тут. Там трошки войскі размясціліся. А чаму аднаго атраду па выглядзе быццам бы не хапае... арганізацыя, яны там пераарганізоўваюцца. У іх няма прыказаў? У сэнсе у іх няма прыказаў. Як гэта працуе? Так, вы ўся армія, абралі армію, абралі фронтавую лінію, нешта прадзяўблося. Усё, ёсць прыказы. Акопваюцца па новай, я прадзяўбаў трошкі сваё акопы. Там нешта ўсе ваююць паміж сабой, і халера з імі. Блін, я ўсё яшчэ... Я забываюся паставіць прыярытэт нацыянальны. Я прадзяўбаў ўжо шмат часу. Так, трэба агледзець. Можа быць, ужо палову гэтага аглядзеў. Давайте аглядаем... Вось гэта. І у нас... Пачакайце-ка. Не, яно ўжо 10 дзён выканана. Цудоўна. Мы не прадзяўбаныя... Не зусім прадзяўбаў. Добра. Трэніраваць я ведаю. Пачакайце-ка, трэніраваць... Канкрэтна трэніраваць. У мяне ж набіраюцца зараз войскі, так? Вось гэтае. Але быў прыказ, па-мойму. Так, ты маеш рацыю. Я не памятаю толькі, як ён працуе. Дывізіон па гэтай сілавой брані. Пакуль рано у нас няма дзе рабіць гэта. Праводзіць вучэнні для жаўнераў. Вось нешта такое, ты зараз кажаш, і я памятаю, але... Дзе? Гарнізоны. Не, гэта ўсё падмацаванні. Не, гэта не тое. Так, адзінае што, яшчэ акрамя гэтага ўсяго у мяне было лагістыка, што ў нас па лагістыцы. Мы не робім дастаткова гэтых самых зброю. Вось, зараз фабрыка гэта будзе вырабляць больш
В прынцыпе, нам столькі не патрэбна супрацьтанкавых. Ну, давайте, няхай будзе рабіць. Чэй зробіць. Бо ў нас не хапае зараз. Ну, не халеры. Што нам яшчэ можа быць неабходна? У нас ёсць... Дзесьці было яшчэ адзнака... Ці нам патрэбна гэта ўсё? Дзесьці можна было паглядзець яшчэ, па-мойму, якіх рэсурсаў у нас не хапае для нашай арміі, так? Ну, неяк такое было. Таму што я бы жадаў ведаць, ці ў нас ўсё ў парадку зараз. Не ўпэўнены. Вось он там войны адзін аднаму аб'яўляюць і ваююць нешта. А я тут спакойненька сабе сяджу і умацоўваюся. Опа. Недахоп рэсурсаў. Вось он. Якіх рэсурсаў не хапае? Бутэлечак. А, вады не хапае. А вады. Як гандляваць? Гэта зараз важна. Бутэлечкі. Так. Махаве. А давайте... я могу с Новой Калифорнийской Республикой? Так. Давайте им... Что? Могут до 88 воды. Мы можем гандлявать только один. Есть сбалансовать? Вось. Так? Таки баланс повинен быть. Выставленные. Чекайте, как это наоборот. А? Что? Я не вельмі разумею, что набывать. Это экспорт, по-моему, не? Не, почекайте-ка, я нечто ни холера не разумею. Мне потрібно набыть. Я нечто не то и только не покупая, с дефицитом так само можно робить. Просто менее эффективно. Добро, не буду покупать. Домовились. За это мы все равно... Это тое. Ага. Просто выглядае неяк дзіўна. Там я не могу... Я дрэнна памятаю, як працуе гандаль. Я памятаю, што рэсурсы як бы патрэбная рэч. Так. Тут фабрыка паскараецца, яны выходзяць на... Тут дзве фабрыкі зараз робяць базовую зброю, і яны пакрыху выходзяць на сваю максімальную моц. То бок я по типу за фабрики купляю по 8. То бок атрымліваецца, я выставляю сваю фабрыку як ту, якая будзе гандляваць, і як гэта працуе. Яна па якой логіцы? Як наша фабрыка прадаецца за рэсурсы? Як гэта працуе? Я просто логіку канкрэтна, ну, такую по типу рэальную логіку спрабую зразумець у гэтым. Мы як быццам бы яна працуе на іх, альбо як гэта павінна? Колькасць фабрык, якія ў прыярытэце будзе ремонт. Ну то бок яны... Ага, то бок іх праца патрэбна. Рашэнне. У нас доступна некалькі рашэнняў інвеставаць у маленькі бізнес. Давайте вось інвестыцыю ў маленькі бізнес. Хуткасць будаўніцтва і вырабы фабрык на 15%, але мы менш пасіўна будзем зарабляць крышак. Там незначна менш крышак, там, я думаю, і халера з ім. Дасягнення. Ну добра, у гэтай гульні ёсць дасягнення. У мода ёсць дасягнення свае. Гэта можна зачыняць? Так, можна. Так, хаос на тэрыторыі Наварро. Паўночная Каліфорнія пылае сёння. Пасля таго, як нападзенне, як гэта, бойка паміж ванграфам, наёмнікамі ванграфа і жыхарамі Ши на ўзбярэжжы Фусанга засталося пакінула 21 мёртвага і... Ага, і парадак на гэтых самых, на тэрыторыі Навара у НСР разваліў, парадак там разваліўся. Окей, што там адбываецца? Оу, там не халера развалілася? Глядзіце, там зараз покажу. Давайте-ка я зараз полностью прочитаю текст.
Settlers aligned with the Shi and the tribals of the region have both taken up arms against the local garrison, successfully taking control of the east and south of the frontier territory in what has been dubbed the Navarro Crisis. As the Shi, Anseer, and Erika furiously debate intervention, open warfare in Navarre expected to commence, an event which will pose a serious threat to the diplomatic relations between the three factions no matter the outcome. Добра. Карацей, сутычка адбылася, і шмат хто стаў на бок Ши. Ши там займалі зусім незначную тэрыторыю. Вось. І тут адбылося нейкі развал, так? Тэрыторыя... Я так разумею, што Новая Каліфорнія зараз будзе схлопвацца, таму што гэта рэальна самая велізарная... Ну, акрамя легіёна, гэта самая вялікая, карацей, групоўка зараз. Цікава. Рашэнне. Так. Законы. Да рэчы. Можа, давайте яшчэ сюды нешта тыркнем. У нас там уплыву з'явіўся, пэўна. У нас на гэта няма тэхналогій. Дызайн... на гэта у нас... Пачакайце. Так, тэхналогій тут не хапае. Тут не хапае нам проста нашага ўплыву палітычнага. Тут таксама палітычны ўплыў. Ну, то бок, літаральна проста гэтага самага. Уплыву і няма. Трэніраваць войскі. Вось я зараз вернемся да гэтага. Дзесьці было проста магчымасць патрэніраваць іх. Пакуль яны не ваююць, няхай трэніруюцца яшчэ. Але мне падавалася, гэта робіцца праз гэтае меню. То бок, неяк як рашэнне проста такія прыймаецца, яны пачынаюць усе трэніравацца ў вольны час. Дыпламаты. Можна колерамі дыпламатыю паказаць, калі ласка? Іх меркаванне. Ад самых дрэнных да самых добрых. Ну, тут не той, каб моцна. Добра. Гандаль, будаўніцтва. Вось. Вяртаемся зноў сюды. Яны яшчэ пакуль трэніруюцца. Там не хапае ім рэсурсаў. Мы яшчэ пакрыху будуем усё, што ім патрэбна. Дызайнеры, апгрейды, падтрымка. Афіцеры, кіраванне арміяй. Можа, нам патрэбна яшчэ гэтага паставіць? Ну там група армій тады можна стварыць. Ну, гэта не патрэбна. Зараз. Ну, пры нашай арміі ў 4 дывізіёны гэта херня. Нічого не бачу тут карыснага. Афіцеры нам не туды. Ну, трэніроўка арміі я шчыра не бачу. Просто не бачу. Ну і ладно. Я на паузе ўвесь гэты час быў. Ладно. Пакрыху у нас фабрыкі пачынаюць амаль зарабілі ўсё, што нам патрэбна. Я пакінуў гэтыя вось гэтыя 4 фабрыкі напрацаваць на тым, на чым яны зараз працуюць. Вось. Іх эфектыўнасць потым вырасце, і мы зможам наймаць яшчэ хутчэй войскі, бо войскі у нас трэніруюцца, для іх зброі не хапае. Вось. І наступнае, я тады дадам, у нас фабрык яшчэ няма дадатковых ваенных, мне падаецца, так? Так яны ўсе выкарыстаныя. Так. Нацыянальны фокус. Далей. Знішчэнне тых культыстаў. Патрэбна выкананне ўсіх трох гэтых штук. Мы можам напасть на гардианаў. Хто такія гардианы? Гардианс. Вось тэрыторыя гардианаў. Гэта крывавыя карцей чэла, я так разумею. Добра. Пованка гэтых самых крышачак. Пачакайце-ка, так гэтае дрэва можна было адразу пачаць? Мы павінны ахоўнікаў гэтых гардзіан усіх захапіць. Зразумеў, то бок гэта нашы галоўныя ворагі будуць на бліжэйшы час. Цівітаун мы не кранаем. Мы гардзіанаў, гэтых культыстаў будзем перамагаць у бліжэйшы час. Так. Палітычная моц.
Гэта 30 дзён, гэта 30 дзён, гэта 30 дзён. Крышачкі нам яны як бы і патрэбны, як бы не. Яны на толькі рашэнні нейкія глобальныя патрэбны. Гэта не тое, каб у нас нешта разваліваецца ад гэтага. Давайте тады рашэнне. Хацелася паваяваць сёння, але мы хутчэй за ўсё не паспеем. Я можа яшчэ 30-40 хвілін буду гуляць. Пакуль яно даследуецца, пакуль мы нападзем, я яшчэ не ўпэўнены з нападам. Давайте паспрабуем, рызыкнем. Просто нашай арміі, я не ведаю, як мы будзем змагацца з кімсьці ўвогуле. Опа, новая. Карпуса афіцэраў, дадаць афіцэраў. Камандзір арміі нам патрэбны. У нас невялікі выбар, таму што няма столькі ўплыву. Так, дзень і ноч. Напад уначы, добра. Лоукіпер. Што такое лоукіпер? Прапусцім пакуль. Стабільнасць і падтрымка вайны. Вось давайте яго возьмем. Стабільнасці просто у нас гэта такі рэсурс, якога у нас мала. Давайте гэта будзем кампенсаваць. Я просто не ўпэўнены, што з 4 атрадамі ўвогуле мае сэнс нападаць супраць гэтых хлопцаў. Зноў вайна і Ларіус, вось. Ланус, кагорта Лануса. Яна там пакрыху забірае тэрыторыю. Мне падабаецца у Hearts of Iron, калі я гуляў, я заўсёды гуляў за невялічкія краіны. Мне не вельмі падабаецца гуляць за... У Вікторыі 3 таксама, калі шчыра. Мне не вельмі падабаецца, калі у вас гіганцкая... Ну, калі з маленькай вырасціў гіганцкую, то тады яшчэ нармальна. Але вось калі ты пачынаеш неяк кантраляваць невялічкую армію і прымаць такія больш лакальныя рашэнні, мне больш падабаецца, чым больш прызямлёнае, што да праблем гэтай канкрэтнага месца, чым да гіганцкай імперыі неякі мне больш эмацыйна падабаецца. Так, вырасла. Мы адчынілі тэхналогію, у нас будзе прырост людзей. У нас зараз 1000 manpower. Дарэчы. У нас юніт гэты адзін натрэніраваўся, падрыхтаваўся, так? Чакаем. Ну, ў прынцыпе, яны адзін атрад хоць і гатовы амаль. Хоць амаль зарабілі. Зноў жа, в асноўным праблема ў недахопе зброі. Нашая зараз. Крыху яна выпраўляецца амаль. Мне падабаецца гэтая механіка ў гульне, што калі у вас не хапае... Ну, вашыя фабрыкі не могуць імгненна пачаць рабіць нешта іншае. Яны разганяюцца, скажем так. То бок яны ў іх ёсць базавы нейкі старт, з якога яны пачынаюць, і чым больш фабрык вы... Ну, як бы яны могуць пакрыху больш аптымізаваць свае вырабы, у выніку яны будуць рабіць больш за кароткі час. Так, у нас ёсць зараз нагода, каб напасці на нашых культыстаў суседзяў. Як гэта зрабіць? Ладно, давайте пакуль вы абярем яшчэ адзін нейкі... Наступны прагрэс мы можам атрымаць у гэтай усей гісторыі толькі тады, калі мы захопім усю тэрыторыю, усе галоўныя тэрыторыі ахоўнікаў гэтых. Так. Так што мы да гэтага фокуса яшчэ дабярэмся. Тактика. Вот это. Давайте, поехали. Ці магу я зараз напасці? Што гэта ўвогуле? Акліматызацыя. Ага, добра. Акліматызаваліся. Я зараз запаволю. Гульня няхай ідзе, але я запаволю яе. Няхай паволенька ідзе. Так. Добра, гэта ўсё цудоўна. Дыпламатыя. Хутчэй за ўсё гэта павінна рабіцца праз дыпламатыю, правильно? Ахоўнікі, Guardians. Дзе вы мае? Наша меркаванне да іх. Вось ахоўнікі. Спіс, інтэлектуал. Інтэлектуалы, хто вы такія? Выглядаюць небяспечнымі. Вось глядзячы на гэта чэла, ён такі у крутой броне.
супраць наших рейнджеров, мне падаецца, мне кабзда. Объявите войну. Ага. Justify. Добра. Можна зрабіць нейкую дамову, ну, па тыпу падрабіць наша мэту нападу, як я памятаю, так? Угу. Альбо я могу просто напасці, так? Аннексовать союзника у нас няма. А давайте. А просто объявим... Не, навошта объявлять войну, коли у нас нават армія не зроблена, тут не побудована, так? Так. Фронтовая линия. Ось так. Зрабілі яе. Не, пачакайце-ка. Армія, калі ласка. Вось гэта прыбіраем. Гэта давайте прыбіраем таксама, потому што нейкая халера атрымалася. Фронтовая лінія. Вось гэта больш падобна. Калі ласка, армія, перайдзіце туды. Вось яны зараз выстраиваюцца. Першая укладка. Так, а далей, як спланаваць напад? Першая вокладка, так, у нас ёсць. Далей у нас есть offensive line. Давайте вось так. І атрымліваецца, я магу прапланаваць сабе напад, так? Ну, я магу сказаць, захапіць усё нахрен, так? Да, вось гэтай лініі, правильно? І гэта атрымаецца, што яны паспрабуюць напасці і прабіць усё. Гэта я правильно зрабіў, не? Самая левая. Самая левая, давай я тады гэты загад прыбяру. Flexible, execute battle plans. А, не, гэта вось. Пра трэніроўкі гаворка. Я зараз спрабую распланаваць атаку. Я не трэніроўкі, я бачу, дзякую вялікі, трэніроўкі хоць знайшлі. Ну, вось яны трэніроўкі, так. Трэба было гэта значна раней рабіць. Бо я просто думаю, што мы не паспеем нармальна нейкі баталію зрабіць альбо нейкую такую халеру за паўгадзінкі яшчэ бліжэйшыя. Я думаю, напасці літаральна зараз. У мяне яшчэ дывізіёны там не падрыхтаваліся. І да іх яшчэ прыйдзецца пачакаць. Таму калі ж не найлепшы напад, калі зараз. Вось такая думка. Пры гэтым армія ў іх выглядае... Я там не магу глядзець, хто іх... захавацца. Так, патрэбна. Я так разумею, маім войскам таксама мае сэнс неяк гэта... Ці варта акопвацца, калі мы збіраемся нападаць? Мне падаецца, не вельмі мае сэнс. Ну так, я ж на Ironman. Ну... Калі што, у наступны раз я просто возьму і пачну па новай. Так. Ага, параўнанне сілаў. Ворагі мацней. Не нападаем мы на іх, карацей. Я нават забыўся, што я на Ironman. Так, прыпыняем. Што ў нас? У нас ужо зрабілася, дарэчы, у нас нарэшце дастаткова гэтых самых зброі, ну, як адних гэтых стрэльбаў, супрацьтанкавых. Базавая яшчэ не хапае, але яна пакрыху вось праз тыдзень літаральна будзе ўжо гатова дастаткова для нашых новых атрадаў. Новыя атрады, як вашыя трэніроўкі праходзяць? Прыпасаў хапае, яны хутка будзе адзін атрад натрэніраваны. Добра. Што яшчэ магу зрабіць? Тэхналогіі. Тэхналогіі шмат. Што вы такое? Вы атрадам будзеце, так? Паскораная тэхналогія. Бярем яе. Бяром яшчэ. Што-небудзь ёсць яшчэ з паскарэннем нашым? Стрэльбы нашыя? Не, гэта ўсё не тое. Роботы. Нахрен пакуль роботы ідуць. Мы не вельмі ў іх будзем накіроўвацца. Што это такое? Ремонт. Конверсія. Не тое.
Так, можна Foundry будаваць. Што гэта такое, я не памятаю. Foundry гэта плавільня. Так, станцыя ачысткі. Цудоўна. А, ну гэта рэсурсы хутчэй за ўсё робяць. Базавы генератор. Окей. Окей. Давайте тады... О, вось, паскарэнне ёсць для некаторых тэхналогій. На іх і пойдзем. Тое, што паскараецца, гэта добра. Толькі што за скаунт кіт і пайнер кіт? Што яны даюць? Скаунты. Зброя ближняга бою. А, мы нават не выкарыстоўваем, мы стрэльбу выкарыстоўваем, а нават такое нам не патрэбна. Што гэта? Давайте вось гэта. Будзе тэхналогія яшчэ. Тут у нас што? Базавая лазерная зброя. Мы вельмі ну, далёка. 4 гады да гэтай тэхналогіі. Магчыма, не варта зараз гэтым займацца. Power Armor нам пакуль не патрэбна. Мы не пацягнем такое проста па рэсурсах. Рэсурсаў у нас няшмат. Лагістычная кампанія. Лагістычная падтрымка. Гэта для дывізіёнаў, наколькі памятаю. Трэба, ну, групоўка, якая будзе там дапамагаць, а гэта будзе патрабаваць яшчэ больш рэсурсаў. Дынаміт. Это цудоўна мы даследавалі. На жаль, мора мы не выкапаем з гэтым. Пакуль не хапае. Ну, што выбраць такое? Што мне можа быць карысна? Інжынеринг. О, можа б тут. Так, умацаванне, дыстанцыя дыпламаты. Закон Ома. Хуткасць даследавання. Давайте закон Ома. Разбярэмся, што гэта такое. Супертэхналогія наша. Ёсць ваенная мэта. Можам гэтым скарыстацца. Але нападаць мы на іх не будзем, таму што мне паказвае літаральна унізе паказвае розніцу паміж сіламі. І розніца паміж сіламі, калі шчыра, такая сабе. Не, мы не можам на іх напасць. Ну, літаральна мы не можам. Я бы, можа, і напаў, але гэта... Будзем глядзець, як мяне хуценька вельмі саб'юць і закінуць назад, просто канец гульні будзе. Нешта не вельмі варыянт. Блин, а чаму мне як варыянт не прапанавала нейкі там вось гэта Тівітау, напрыклад, напасць, альбо ваймпераў, якія слабей за мяне. А вось канкрэтна на гардіянаў, якія, блин, самыя, паходу, моцныя суседзі. Ну, гэта па сюжэце. Але вось, слухайце, а калі паглядзець дыпламатыю, так? Дыпламатыя і вось гэтыя хлопцы. Аб'явіць вайну. Ага. Няма падтрымання, можна захоп. Ну, я магу, па ідэі, я магу на рэйдераў гэтых, ну, на гэту фраг... Ну, не рэйдераў, а хто ён, там вайперы на іх арганізаваць. Я просто ім там не пагаджаюся плаціць, яны ўсё патрабуюць ад мяне грошай, я такі, нахрен ідзіце. Вельмі горача, 30 градусаў, цудоўна. Улетку мы. Так. У ідэале, каб гардіяны былі... Цудоўна было бы, каб гардіяны зараз з кім-небудзь пазмагаліся, і мы такія, ну, цудоўна, мы зараз на вас нападзем. Так, і пакуль войскі там, давайте няхай трэніруюцца. Так, арганізацыя за гэтага упала, але яны пакрыху будуць хоць трэніраваныя, а не адпачываць. Ага, яны могуць губляць пад гэты час свае атрады і зброю нават. Дывізіі больш натрэніравацца не змогуць? У сэнсе? Яны ж, падаецца... А. Сапраўды? Я зараз спрабую зразумець, дзе мне паглядзець іх досвед. Ну, вось досвед канкрэтна. У іх даволі высокі ўзровень, таму, можа быць, ты маеш рацыю. What mod is this? That's a Fallout mod. It's called... let me check.
I'll go to the Steam page. Workshop. That is subscribed items. That's the Old World Blues. There is a few versions of it, but that was the latest one. Так, протягуємо. Добре, давайте тогда отменим тренировку. Тогда немає сенсу. На Broken Sword 1 отправляется 2500. You're welcome. Добре. Що це? Фабрики. Нехай фабрика буде. До речі, ми нечто будували. Ми будували, а будували ми. Я ще не... я ще 2 года я не буду будувати, это можна забити просто покуль. Абсолютно неважная холера, там важнее виконувати гэты квесты. Полевая тактика. У принципе, у нас каб просунуцца далей для нашай фракцыі далей, нам патрэбна захапіць гардзінаў. Усё упіраецца ў іх, а яны упіраюцца ў колькасць нашай арміі. Вось. Таму пакуль займаемся трэніроўкай. І чакаем, можа, удалага моманту. Так. Вось яны акопваюцца. Угу. Новеньких, можа, трэніраваць будзем. Калі яны з'явяцца. До речі, що з новенькими? Новенькі у нас... 10, блін, прогрес амаль запоўнены, але я не могу зразумець. Ось, тренировка, 87 со 100. Добре, нехай працягваюць. Давайте ад нашым кабе натренировали больш. Нам спатрэбіцца значна больш арміі. На жаль, больш чым адзін трэніравацца адначасова не можа. А чаму так? У прынцыпе, мы і дазволіць сабе больш чым адзін на адначасова не можам. Что за гуки? Кто с кем воюе? Где там разборки? Shady Sands. Не, это не оно. Полевая тактика. Есть. Наступная. Опа, что это? Зараз у Гардіанаў з'явілася нагода на нас напасці. Окей. Вельмі дрэнна. У нас апошняя тэхналогія, якая засталася. Мадыфікуем наш... Можам яшчэ штосьці дадаць. Можна... Нам бы военное нешта. Ну тут военных... Ёсць. Военное. Рейнджер-ветэран. Але гэта для нападу. Пры гэтым у асноўным з вады. Нам не гэта не вельмі патрэбна. Што у нас тут ёсць? Культурная палітыка. Што з ёй ёсць? Праціўнікі. Ага, лекар. Адукаваныя ваяры. У нас будуць страты ў арміі значна ніжэй. Гэта хутчэй як няблага. Хуткасць мабілізацыі і насельніцтва расце хутчэй. Хуткасць даследаванняў. І колькі атрымлівае армія, кожны дзень, то бок досвед арміі яшчэ. Давайте, можа... У нас не хапае глобальна. Блин, нам самае вузкае месца для пашырэння нашай арміі гэта зброя насамрэч. Мы заблакаваны канкрэтна толькі тым, колькі будзе зброі зараз хапаць, так? Тэхналогіі гэта добра, але гэта можа падаецца самы галоўны момант. Давайте тады возьмем гэтага хлопца. Там ёсць продакшн кост мінус 5%. Наколькі памятаю, продакшн косты гэта на кожную рэч, карацей, якую мы робім, у яе ёсць кошт таго, як яна робіцца. Гэта павінна знізіць нашыя выдаткі на гэта. У выніку мы будзем у плюсе. Паехалі. Цудоўна. Новая Каліфарнійская рэпубліка
Як ты, не разваливаешься яшчэ? Не разваливаецца, яшчэ жыва. Ахоўнікі самі ўжо плануюць на нас напад. Пры гэтым, гэта рэальна, мне падаецца, у іх ёсць больш верагоднасць нас перамагчы. Я паспрабую зараз умацавацца, і неяк, можа, нешта атрымаецца. Але ніякіх шансаў, мне падаецца. Так, што у нас па фабрыках? Мы робім ужо, зараз нашыя гэтыя фабрыкі робяць яшчэ дадатковыя рэсурсы, то бок у нас становіцца іх больш, мы на склады ўжо складваем зброю. Гэта добра, таму што у нас зараз хутка пойдзе, напрыклад, гэтай датрэніруюцца дывізіоны. Так. Што гэта? Radiant Times. Мне падабаецца гэты скриншот, наколькі памятаю ён увогуле з першага гэтага Fallout'a. Vault City будзе кіравацца першым жыхаром Лінеттай яшчэ на палову, карацей яшчэ на 5 гадоў. Ну, добра, навіны Vault City. Нас гэта не вельмі хвалюе. Опа, глядзіце, новы атрад рэйнджераў. Рэйнджеры, калі ласка, прыйдзіце, далучыцеся да гэтай арміі. Я магу аб'яднаць вас, так? Так. Consolidation немагчыма, таму што... не, гэта аб'яднаць юнітаў, пачакайце-ка. Як цябе дадаць у армію? Зараз узгадаць бы. Як разумею, цябе хлопцы па табой б'юцца. Не. Не вельмі разумею, пра што ты. Як дадаць у армію? Вось гэта важна для мяне зараз. Як вас аб'яднаць? Дзесьці кнопачка была, я памятаю. Прапасы, гэта ўсё? Не тое. Вы можете просто... Ладно, давайте пусть яны... Няхай яны просто хоть падыйдуць. Не могу тебе просто перацягнуць? Не могу. Old Bishop. Так, націснуў паузу. Дзе Old Bishop? Old Bishop? Окей, вось тут. Edit Mode. Не, пачакай. Unassign Divisions. Назначыць дивізіоны. Я не вельмі разумею. Мяне цікавіць аб'яднаць вось гэтае... У мяне ёсць адна армія. Ну, армія нумар 1. Я жадаю дадаць у яе вось гэты атрад. І... Як мне гэта зрабіць? Каб было... Ух, даўно я гуляў. Темплейт. Усіх разбурыць не патрэбна. Як цябе, блин? Дакладна, можа тут дзесьці гэта вось. Значыць, дывізія. Не ведаю. Абраць палову. Ты можаш просто ось па тыпу вось сюды, у гэту армію, не? Не. Зараз я загуглю гэта нават. Так. Google. Add division to the army. Add division to army. Гэта популярны вельмі запыт. Ёсць уже армія, як дадаць дывізіён. Я ж так і зрабіў. Мы бярэм той дывізіён, які мы жадаем дадаць. Вось гэты. Пачакайце-ка, я яго ўжо дадаў. Вось ён дадаў усё. Усё ў парадку. Я націснуў гэта, і яно спрацавала. Я прачытаў гэта... Я спачатку зрабіў, не заўважыў, што гэта спрацавала, і потым знайшоў у інтэрнэце. Карацей, патрэбна абраць дывізіён патрэбны і клацнуць правай кнопкай мышы па гэтаму самому. Па значку арміі.
Добра, яны там акапаюцца зараз. Яны могуць яшчэ, я так спадзяюся, трэніравацца. Добра. Я націснуў трэніравацца, але я не пэўнены, што гэта так спрацуе. Давайте дадзім ім час патрэніравацца. А, вось гэтыя трэніруюцца. То бок новенькія яны працуюць. Добра. У нас ёсць мэта для нападу, і гэтыя хлопцы гардзіаны уже гатовыя самі нападаць. У нас ёсць канфлікт. Цудоўна. Як, цудоўна і не цудоўна адначасова. Зараз робіцца яшчэ зброя для наступнай арміі, якая там падрыхтоўваецца. На жаль, мы робім значна менш, чым нам патрэбна. Мне падаецца нават... Так, у нас будзе адна зброя ў дзень. Атрымліваецца 60 дзён, 64 дні, каб зрабіць дастаткова зброю на новы дывізіён. Парада. Ну, я зразумеў. Hearts of Iron галоўнае забіраць пасяленне. За іх даюць шмат ачкоў перамогі. Ну, гэта я памятаю. Але, зноў жа, тут у нас трошкі як яна сюжэтная атрымліваецца, і нам патрэбна, каб далей нашыя мэты выконваць нацыянальны фокус. Я нават не магу абраць новы нацыянальны фокус. І я так разумею, нічога з гэтага я не магу. Так, ну, мне патрэбна развіваць свой сюжэт. А мне патрэбна захапіць усю тэрыторыю, то бок поўнасцю захапіць гардзіянаў, уключаючы гардзіан цытадэль і вось гэтае. І для ачкоў перамогі, так, гэта ва ўсіх гульнях парадоксаў. Ну, такая механіка, што вы змагаецеся не проста за тэрыторыю тэарэтычную, а вы змагаецеся канкрэтна за паселішчы, за ачкі перамогі, скажем так. Вось. Дзякую вялікі. Я як бы так, я сабе гэта уяўляю. Што я скажу? У Hearts of Iron 4 яна трошкі састарэла. Мне падабаецца новае пакаленне гульнян Paradox. То бок Victoria 3, Crusader Kings 3. Той же Stellaris ужо насамрэч працуе трошкі ў новым пакаленні, трошкі ўжо старэў, але у прынцыпе ідэю падтрымлівае тую ж самую. Вось, яны трошкі больш простыя для пачатка. Ну, як бы, каб зразумець, як базавыя рэчы ў ёй. Усё яшчэ там шмат, але заснавацца там прасцей, інтэрфейс трошкі больш зручны, канкрэтна ў інтэрфейсе. Механікі як бы застаюцца тыя ж самыя. І вось, напрыклад, у Hearts of Iron у мяне праблема хутчэй у тым, што, блін, незручны інтэрфейс. Мне проста незручна карыстацца, а я не маю шмат досведа ў канкрэтна ў Hearts of Iron. Опа, пачакайце, гэта што? Мы ў вайне, на нас напалі. У момант, калі мы трэніраваліся. Кабзда. Нас зараз разнясуць. Old Bishop, дык мне патрэбна было падрыхтаваць, а на мяне ўжо напалі. Зараз у нас ідзе бойка паміж імі. Даследаванне. Бойка тут адна адбываецца. Так. Слухайте, мы, можа, і адаб'емся. Адзінае, што адмяніць трэніроўку. Ну, мне падаецца, гэта ўжо ні на што не ўплывае. Так. Яны ж тут самі дадуць рады, так? А, дакладна, расце гэтая самая арганізацыя. Блін. Не, рады. Арганізацыя поўнасцю развалілася. Вельмі неўдала. Проигрываем. Я могу перанакіраваць гэтыя войскі? Напрыклад, вось гэта і сказаць ім, ідзіце туды і падтрымайце іх, таму што у вас арганізацыя высокая. Ось. Мне падаецца, гэты мікракантроль можа не дапамагчы ні халера. Давайте паспрабуем. Гэтыя рэйнджеры, пойдзіце туды і падтрымайце тых. Это поўная лухта можа быць, але я паспрабую. Там бойка яшчэ адбываецца. Просто як падтрымка. Няхай ператасуюцца трошкі. Так, закон Ома. Віншуй нас. Мы ведаем закон Ома. А ведаем ли мы?
Что у нас? Резисторы. Хуткасць паследавання і я не ведаю, appeal to refugees. Refugees гэта наколькі мы падабаемся мігрантам, ну там бежанцам, я не ведаю, што гэта ўвогуле азначае. Так. Военная мова. Баявая мова. Язык. Мова. Усё, я з польскай нешта ў мяне панеслася. Координацыя. У нас ёсць паштовыя гэтыя самыя. Як яны? Seagulls. Што на моры у нас? Гэтыя. Блин, забыўся. Просто Seagulls у галаве і ўсё, карацей, птушкі, якія на моры, звычайна. Такія белыя. Так. Давайте возьмем яе. Няхай буде. Што у нас яшчэ ёсць? Это ўсё халера, узнагароды. Давайте... Гэтыя тэхналогіі нам не вельмі патрэбны, але абарона. Чайкі. Добра, дзякую вяліка. Вось гэта давайте. Абарона военных, ну, гэтых самых. Дывізій, карацей, вырасце. Тых, хто на фронтовой лініі. Добра, арганізацыя вырасла, яны зноў перакопваюцца, закопваюцца, у іх атака правалілася. Ну, іх напад. Зараз у нас арганізацыя вырасце, і мы можам паспрабаваць напасці на іх у адказ. Марскія гулі, вось гэта ідэальнае тлумачэнне, хто яны такія. Дона, марскія гулі. Новая армія рыхтуецца, але, на жаль, яшчэ патрэбна гэтаму дывізіёну шмат часу пройдзецца, перад тым, як яны падрыхтуюцца. У нас трошкі для іх недахоп гэтых самых. Яшчэ і рыштунка. У асноўным зброя. 40 дзён да таго, каб у іх з'явіцца дастаткова зброі, каб яны проста маглі працягваць трэніравацца. Ну, скончыць трэніроўкі свае. Добра. Яны на нас не нападаюць, перадумалі. Гэта цудоўна. Нашыя войскі акапаліся. Таму я спадзяюся, у нас гэта наша адбітая атака. З новым атрадам мы паспрабуем правесці напад у адваротны бок. Я магу трошкі нават паскорыць. Што вы там? Фронтавая лінія просто засталася на месцы. Іх напад праваліўся, мы стаім і глядзім адзін на аднаго. Колькі у нас да трэніроўкі? Яшчэ доўга. Трэніроўка як бы ідзе, і ў той жа момант яна ў пэўны момант проста спыніцца за недахопу зброі. На сярэдніх нападае з некалькіх клетак. З 4 дывізіямі. Я магу, скажем так, у гульне ж зараз для мяне, для чалавека, які не памятае ўвогуле, як працуе, і ўвогуле не ўпэўнены, дзе націснуць, каб зрабіць атаку, так? Мне патрэбна нейкі план прапланаваць атакі, альбо проста выставіць фронтавую лінію, альбо як гэта павінна выглядаць. Тут ёсць spearhead, напрыклад, прабіцца, так? Альбо мне проста націснуць на сярэдніх і ўсё. Ну, ось я як абраў 4 дивізіямі. Просто правой кнопкой мыши. 4 дивизиями. Давай вось гэтымі. Не, нам спецыяльны... У нас их 5 зараз. Давай з 5 усімі нападем. Оп. Паспрабуем. Пробіцца праз цэнтр. Угу. Ёсць. Калі бы я вельмі б жадаў побачыць Hearts of Iron 5, якім было бы перароблена трошкі сістэма вайны кіравання арміяй. Таму што ў выніку атрымліваецца яна зараз складана і падавалася б падрабязная, але сэнсу вось у яе не той каб шмат. Так, мы прабіліся ад гэтай дывізіі. Давайте, раз такі план, мы прабілі іх. Я зараз паспрабую праз тое, як планавалася ў гэтай гульне, лінію вось гэтую. Куды мы павінны прабіцца, так? Вось гэта ўсё зрабілі. Я паспрабую праз выкананне плана. Так.
Я просто ожидаў бы, ну, паспрабаваць гэты самы, можа, неяк. Ну, паспрабаваць тое ж, як яно працуе, так? Але я яго просто выканаю. Рызыкоўны. Дывізія ўсё яшчэ падрыхтоўваецца да плану нападу. Опа, пачакайце-ка, што там у меня... Я бачу цягнічок. Ладно, не бачу цягнічок. Я магу паспрабаваць напад. Элітныя рэйнджеры. Ё-маё. Оп, цягнічок. Караван наш едзе по дарозе. Так. Давайте, добра, просто без плана, як ёсць. Просто про центр. А можешь рабіць котлы, таксама карысна. Ну, котлы, мне падаецца, гэта ўвогуле самая адэкватная тактика ў гэтым выпадку. Просто мне падавалася котлы, як бы калі мы план лініі, ну, вось гэтай агрэсіі мы як бы рыхтуем, то мы як бы і так толькі можам прорывацца. Ну ладно. Пакуль у нас шмат дывізій нападае на адну, гэта, ў прынцыпе, просто колькасцю прабіваемся ў адно месца. А можа зараз так і не атрымаецца. Зараз мы кацёл самі для сябе зробім. Выглядае не вельмі. Я магу адмяніць сваю атаку. Так. Пакуль выглядае не вельмі для мяне. Я магу спыніць гэта. Атаку сваю. Зверху злева над спісам дывізіі чырвоны круг для адмены. Ага. Давайте вось так, адмяніць. Няхай яны спыняцца. Будзем, пакуль трэба нешта зрабіць. Гэтыя хлопцы ў сілавой броне, мы іх не прабіваем. Адаб'емся. Усё, добра. Адмянілі. І зараз яны нападаюць усе з усіх бакоў. Упс. Мы самі сабе кацёл зрабілі. Давайте оборона. На 7 дзён. Я яшчэ бонусам даў там. Спадзяюся, вытрымаюць. Так, ты. Нападзі-ка, ласка, вось тут. Паспрабуй прабіцца. У бачыну ім. Давайте паскорым гэты працэс. Яны там абараняюцца на 7 дзён яшчэ. Дзякуй вялікі. Ага. Тут атрымалася. Тут напад працягваецца, але не атрымліваецца пакуль. Ёсць у мяне шанец спадзявацца на тое, што можна яшчэ афіцэраў. Высокае камандаванне. Так. Хто нам можа зараз дапамагчы? Каардынацыя дадатковая, хуткасць планавання, рэйнджер-інструктар, эксперт па молатаву. Давайте вось гэта, мне падаецца, там ёсць карыснае. Што яшчэ ў нас? Палітычнае. Давайте вось гэты Special Forces, там нейкія бонусы для яго пакінуў. Тэарэтыка пакуль не будзем дадаваць, нармальна. Добра. Што ў нас па трэніроўцы? Новы атрад будзе яшчэ трэніравацца. Я магу іх, у прынцыпе, вызваць зараз. Выклікаць, і яны будзе дапамагаць нам. NCR перамагло ў Навара. Добра. Статус-кво утрымаўся. У выніку у канфлікце ў Навара Новая Каліфорнія зноў заняла свой кантроль. Так. Бойка скончылася, так? Ты, калі ласка, спыні сваю атаку. Лепей акапацца зараз. Паспрабуем атаку пазней. Мы захапілі толькі адну тэрыторыю, але хуткі прарыў у нас не атрымаўся.
Лепей тады прорывацца з бакоў, я так разумею, і будзем працягваць. У ідэале мы можам яшчэ... О, новыя тэхналогіі. Што ў нас ёсць? Сакрэтная мова. Навошта яна нам зараз... Ну, я разумею, шыфроўкі навошта з ворагамі. Давайте вось гэта возьмем. Я не ведаю. Яно просто плюс-мінус важна ў гэтым самым. У прэвентыўнае радыё. Окей. Цікаво. Падтрымка, каардынацыя, дистанцыя дыпламатыя. Ну ладно. Незразумела. Я просто не вельмі разумею, як у гэтай гульні можа быць працэс шыфроўкі дэшыфроўкі і на што ён будзе ўплываць. Ну, канкрэтна ў модзе. Так. Давайте вось гэтую тэхналогію. Медычныя хімікаты. Пачнем даследаваць. О, няўжо так хутка тэхналогія зрабілася? Так. Яны што там, літаральна па пару дзён? Не, 30 дзён. Ладно. Ну можа я вельмі доўга не абіраў ніякія фокус сабе. Недахоп вырабу. Чаго ў нас не хапае? У нас чагосьці не робіцца. Чаго? Я магу паглядзець? Вось гэтага. Набор для скаутаў. Але ж... колькі ж нам спатрэбіцца? Давайте одну фабрыку на гэта і перанакіруем вось так. У нас будзе хоць рабіцца трошкі. Недахоп фабрык. Наконт фабрык. Тая фабрыка яшчэ 2 гады будзе рабіцца. Ну мы, захопім Гардіану, невядома калі яшчэ, так што, у прынцыпе, можа яно актуальна нават. Добра. Нашыя войскі зараз пакрыху умацоўваюцца назад. Яны атрымалі баявы досвед і, у прынцыпе, мы можам трымаць гэты фронт. Ці магу я... Было бы круто неяк, каб распланаваць, але мікракантроль, мне падаецца, будзе прасцей нават. Давайте возьмем вось гэтыя 2 атрады. Я спрабую захапіць вось гэтую тэрыторыю. Конкретно тут нанесці удар. Толькі 2 дывізіямі, астатняе ўсё на абароне. Там вельмі моцна нешта вайна дзесьці пачалася. Ну, нас гэта зараз не цікавіць. Мы са сваімі разбіраемся. Мы, можа быць, нават гэтых умацаваных хлопцаў абыдзем. У нас так атрымаецца. Можа, няма неабходнасці з імі ваяваць напрямую. Так, гэтыя хлопцы перамагаюць. Добра. Яшчэ месяц яны будуць прабівацца тут. Не халеры сабе. Ну, па прыкідке. Давайте вось гэтых хлопцаў дададзім яшчэ у атаку. Таму што гэта выглядае вельмі доўга. Непарадак. Нам патрэбна хутчэй прарыў зрабіць. Во! 10 дзён да прарыва. Я так разумею, гэта ўвогуле ўся іх армія зараз. Ну, тое, што мы бачым, гэта ўсё, што ў іх ёсць зараз. Так, Radiant Times. Містер Бішоп пакідае сваю моц у Нью Рено. Рено у NCR? Так. Я пакуль не буду разбірацца з гэтым. Там, ну, свае разборкі ў Новай Каліфарнійскай Рэпублікі і яшчэ суседзямі. Няхай яны там разбираются поміж собой, у нас своя возня. Цудоўна. Ці атрымаецца нам да скрэп-хіп прорвацца? Дарэчы, звычайна ж ёсць гэты самы ў інтэрфейсе тлумачэнне колькі пунктаў вайны ў нас ёсць, як увогуле ідуць баявыя дзеянні. Нешта я не вельмі упэўнены, дзе гэта паглядзець зараз. Ладно. Модифікацыі дзяржавы, эканамічныя яшчэ прыапшэнне, арганізацыя армія, хуткасць будаўніцтва ваенных фабрык. Гэта даволі доўга, мы яшчэ нават такім не займаемся, мы цывільныя фабрыкі будуем.
Эфектыўнасць здабычы рэсурсаў, стабільнасць, але больш палітычнай моцы. Хуткасць... Хуткасць будаўніцтва грамадзянскай фабрыкі. Давайте яе возьмем. Злева знак выбуха з клічнікам. Вось гэта. Окей, добра. У іх яны згубілі больш войскаў, а у нас больш ваеннай сілы трошкі. Трошкі, мы там літаральна адзін да аднаго пакуль. Хутчэй за ўсё, рэсурсна мы іх пераможам, але гэта будзе вельмі шмат рэсурсаў з нашага боку. То бок мы літаральна і людзей у нас будзе пакрыху стомяцца людзі. Толькі не кажыце мне, што зараз рэйдеры нападуць. Не? Сышоў. Добра, наадварот. Наадварот сыходзяць. Мне падаецца, атрымаў тэрыторыю, так? І перамаглі, захапілі тэрыторыю. Цудоўна. Атрымаецца прарывацца адразу да скрэп-хіп? Не-не-не, вы там заставайцеся. Заставайцеся. Усе ўтраіх на скрэп-хіп. Ёсць абарона там. Працягваем напад. Выглядае так, што прарыў ідзе ўдала. Мы можам прабіцца вельмі далёка. Так, скрэп-хіп на часткова захоплены. Паселішча мы захапілі. А мы так і зробім, давайте. Няхай гэтыя тры атрады працягваюць свой напад глыбей яшчэ. Тут ідзе бойка за скрэп-хіп. Зразумеў. Оп, скрэп-хіп быў захоплены, давайте даб'ем гэтыя атрады, пакуль яны не ўмацаваліся там. Такім чынам яны выйдуць кудысьці. Оп, пайшла абарона, яны пайшлі атакаваць нас. І, калі ласка, перайдзі сюды, абараняй гэтую тэрыторыю. Пакуль ідзе бойка за скрэп-хіп, гэта, калі што, куча хлама. Ну, проста, смецця. Сметніца, карацей. Пакуль мы захапілі сам горад, мы паспрабуем выбіць гэтую дывізію. Потым мы можам напасці на гэты вялікі атрад ззаду. Гэтага яны чакаць не будуць. Такім чынам створым кацёл для іх. Ну, наколькі гэта магчыма. Опа, новы атрад. Цудоўна. Спыняем. Новы атрад, калі ласка, перайдзіце сюды, і мы нападзем на гэтых самых, на вось гэтую кропку. Так, тут чаканне, што мы пратрымаемся яшчэ 20 дзён. Мне проста падмацаванне сюды патрэбна. Не, мы не будзем нападаць зараз з двух бакоў, мы проста падмацаванне правядзем. Дайце ка мне момант, у мяне шапка знікла. Хутка забіраць гарады. У нас ёсць гарады, проста, я як бы магу працягваць гэтых трох, накіроўваць глыбей на іх тэрыторыю, але тады яны пачнуць прарывацца. Вось, я бы ждаў хаця бы, каб у мяне быў час пэўны на захоп гарадоў. Зараз падмацаванне прыйдзе. Оп, падмацаванне, і ўжо гэта павінна... І калі не выйгрыш, то хаця бы стрымаць іх. Так, мы захопы адбываюцца у нас хутчэй. Яны ціснуць. Але мы пакрыху пераўтвараем гэта у, роўную бойку. Мы нават пачынаем пакрыху адціскаваць іх назад, дзякуючы новаму падмацаванню. Вось гэта, моц камандавання. Я магу проста ўвайсці іх гарады і скончыць. Так, я тады забяру гэтую тэрыторыю, вось гэтую, літаральна гэтая бойка, і тут пару дзён засталося ёй. І я пайду на сталіцу іх, на Guardian Citadel. Так, не бежыце туды, мне патрэбна ваша атака над Guardian Citadel. Што ў нас ідзе па мэтах вайны? Мы пакуль перамагаем. Добра. Не назначаныя дывізіёны. Ты у нас, калі ласка, будь часткай гэтай арміі. Дзякую вялікі. Для гарнізонаў не хапае... Гэта... людзей не хапае для гарнізонаў. Я не ўпэўнены, як гэта працуе, пакуль не буду нават разбірацца. Проста захопліваем гарады. Далей тэхналогія. Гэта штука вельмі хутка прасоўваецца. Давайте будзем карыстацца гэтым. Хуткасць даследавання, напрыклад, возьмем вось такое.
Honored to speak with you, sir. Атрымліваецца, калі мы возьмем гэты горад, то, у прынцыпе, так, абарона трымаецца. Іх атака пачынае... Ну, мы замацаваліся тут, і у нас атрымліваецца абараніцца. 3 атрады тут трымаюць і выжываюць пакуль. Яны яшчэ могуць пратрымацца 30 дзён. Пры гэтым не факт, што можа быць гэта колькасці павялічыцца. Як мінімум 30 дзён. Honored to speak with you, sir. Яны спынілі сваю атаку. Цудоўна. Зараз яны пайдуць атакаваць. What's up? Яны спрабуюць абараніць свой горад. Так, спыняемся. Нападаем тады. А вось на гэты адзін атрад. Тая тройка, няхай яны занялі Guardian Citadel. Мы выйгралі. Так. Мы атрымалі яшчэ іх зброю. Яны лазернымі стрэльбамі карысталіся. І мы забралі іх. У іх ёсць яшчэ і набраны цэлы, ну, баявой брані, Power Armor, сілавой брані. Плюс яшчэ дадатковага рознага. Цудоўна. Вау, я вас віншую, мы перамаглі ў гэтай вайне. Я думаў, нам капзда, я літаральна думаў, што нам капзда. Так. Патрабаванне. Так, што я тут магу? Я забіраю ўсё маё патрабаванне. Так, я правильно ўсё? Так, submit demands. Гэта пад мае патрабаванне. У меня 41... Я не памятаю, як гэта. Шот вайны. Забраць. Гэта тое, што мы... Ну ўсё, атрымліваецца. Мы можам забраць усіх тэрыторыю. Вызваліць, зрабіць іх пад нашым кіраўніцтвам. Не, мы полностью забіраем іх тэрыторыю. На сіловую броню трэба энергія, калі што, а так яна бескарысная смецце. Ага. Добра. Забіраем усю іх тэрыторыю. Пацвярджаем і выходзім. У нас больш няма патрабаванняў, якія мы можам накласці на іх. Так, але іх могуць потом... А хто яшчэ можа? Тут же нікога няма. Ну ўсё, атрымліваецца, не, я ўсё ўзяў. Окей, ну ўсё, пацверджанне. Так. Мы забралі 3 штаты і захапілі поўнасцю гардзянаў. Гэта значыць, што мы можам далей працягваць развівацца і мы можам абраць новы нацыянальны фокус. Ён толькі адзін. Так, заснаванне нашай, ну як гэта, тэрыторыі. Мы захапілі гэта і мы далей мы такім чынам заснуем. Так, пачакайце, у меня зараз навушнікі зваляцца. Так вось, мы атрымаем сабе ўсю тэрыторыю, наша, як бы, мы займем іх тэрыторыю і станем галоўны на іх. Нам патрэбна 30 дзён. Добра. Націскаем, абіраем. Навушнікі я ўсё яшчэ не падключыў. Так, гледзячы на гадзіннік, я віншую нас з перамогай, але ж патрэбна скончваць. Я гуляю ў Iron модзе, захаванне ў мяне якое ёсць, то бок яно ўжо, яно заўсёды ёсць. І мы потым, ну, калі будзе яшчэ стрым, то мы будзем працягваць адсюль. Мы пакуль замацаваліся, будзем займаць гэтую тэрыторыю, і, я так разумею, я не ўпэўнены, што яны нам будуць падпарадкоўвацца так хутка, але гэта будзе развіваць далей усё далей, скажем так. У нас шмат новых фокусаў з'яўляецца, трэба будзе разбірацца, што ў нас тут, разабрацца, у нас шмат новай зброі, якую, я думаю, лазерныя вінтоўкі гэтыя, не гледзячы на то, што у нас тэхналогій на іх выраб няма, але я думаю, мы можам ужо пачаць пакрыху пераводзіць нашыя войскі нават на іх. Можа быць, варта было нават тэхналогію ўзяць гэтую і, ну, як бы накіравацца туды і будзем карыстацца імі. Ну, у любым выпадку. На гэтым мы будзем скончваць. Давайте я гляджу, што ў нас што робіць.
Заходим на Twitch. На Твічы у нас ёсць зараз Курысу ў Stardew Valley і, у прынцыпе, усё. Давайте тады да Курысу пойдзем. Яна будзе цудоўненька там на ферме разбірацца з праблемамі фермы, а я пайду працаваць сёння. Заўтра у нас, хутчэй за ўсё, зноў Pacific Drive, мне падабаецца, добрая чыловая гульня. І у пятніцу у нас галасаванне ўсё яшчэ застаецца як ёсць. Галасаванне ідзе да 12 па Польшчы, да 14:00 па Мінску у чацвер. І мы такім чынам абіраем гульню на пятнічны стрым. Калі я буду не забывацца, як у гэты раз, я буду у пятнічны стрым круціць рулетку і абіраць нам яшчэ гульню. Вось, у прынцыпе, зараз баланс гульн стаў плюс-мінус лепей. У нашым галасаванні я, можа быць, яшчэ пару гульн так бы зрабіў дадатковых стрымоў, а потым яшчэ пачакаў, пакуль набярэцца. Вось, таму што у нас спісачак так спіс пакрыху ўжо не такі дарагі стаў. Гэта радуе. Добренька. Бяру, ціскаю рэйд да Курысу. Дзе яна там у нас у спісе? Вось я Курысу. Пачынаю рэйд. Цудоўна. Яна зараз гуляю міні-гульню ўвогуле ў Stardew Valley. Вы, калі не гулялі, то вы здзівіцеся ўвогуле, што за халеру яе адбываецца. Там аўтамат дзесьці гульнявы знайшла. Добрага вам вечара, жадаю вам добрай працы, і мы пабачымся з вамі заўтра, як звычайна. Адпраўляю рэйд.